Добрый вечер. Проверяю яшчэ гук. Мне гаворыць, што ціхавата яшчэ. Падкажыце, калі ласка, у чаце, ці нармальна мяне чуйна, ці чуйна музыку, ці... Ну, гукі гульні зараз сама ніякіх няма, таму халера з імі яшчэ пакуль. Калі шчыра, яны не вельмі патрэбныя. Вітаю, Рэгана. Памерці, у мяне памёрла два персанажы. З першым мне яму проста не пашанцавала, з другім гульню не чутна. У гульне музыку чутна, таму што музыка зараз нічога не робіць. О, музыка, божа, гульня нічога не робіць, таму гука ў гульне вы не пачуеце. Толькі калі маланку зараз я спрабую. Гэтую маланку вы павінны чуць. Бо мне паказвае, што вам аддаецца... А, чмурэць, як чутна яна. Она павінна мяне амаль перабіваць. Вось гэтая маланка, зараз я спаміць буду. Мана вышла на яе. Маланку чула, музыку не. Музыку не чутна. Я ні халеры не разумею, як гэта працуе. Нейкая халера з музыкай. Таму што музыка ё. І голосна. Музыку чутна. Я не разумею тады. Мне просто гэта не адзін, ну, ад двух чалавек толькі што было, што нешта не тое з гукам. Я магу пакінуць музыку самой гульні, але яна такая спецыфічная, яна паўтараецца. Гэта не варкрафтаўская музыка, не-не-не, гэта 100%. На фоне лоу-фай такі грае, давайте яго трошки грамчэй зраблю. Я просто яго жадаў зусім ціхім зрабіць, каб вам не перашкаджаў. На ноуце чутна. Давайте маланочку яшчэ. Зараз маланкавы. Маланку чуйна было? Спадзяюся, у парадку. Бо гукі будуць паўтарацца, калі што будзем яшчэ, можа, падналаджваць. Ёсць. Добра. У нас гульня, якая выйшла ў 2004 годзе, Warcraft, гэта канкрэтна яе, скажем так, невялічкі рэмастер, але гэта літаральна тая версія, якая выйшла ў 2004 годзе. Пайшлі паміраць, так, зараз будзе. Гэта літаральная версія таго, як яна выйшла ў 2004 годзе. Выгляд трошкі палепшаны, напрыклад, цені. Дынамічныя яны даданы, яны змяняючыся. Невялічкі, трошкі спецэфекты палепшаныя. Але змены глобальна незначныя. У мяне не стаіць амаль ніякіх модаў, ну там зусім насамрэч невялічкі мінімум. Вось, і больш з іх інфарматыўныя, таму што ў хардкоры, ну, мне карысна гэта было бы ведаць. Хардкор рэжым сам, у які я гуляю зараз, гэта рэжым, у якім у персанажа ёсць толькі адно жыццё. Як толькі я памру за гэтага персанажа, мне прыйдзецца ствараць новага. І ў гэтым і сэнс. Гульня сама па тэмпу вельмі павольная. Гэта ММО 2004 года. Вы глядзіце, што з друідам адбываецца. Окей. Вельмі цікава, добра. Мы пойдзем зараз. Гэты персанаж ужо 16-го ўзроўня. Усяго ў гульне 60 узроўняў, і яны вельмі павольненька набіраюцца. Гэта можна нікуды не спяшацца, таму і музычка такая. І сёння будзем насамрэч больш чыліць, больш адпачываць, бо я сёння думаў запусціць спачатку візардаў, Tactical Breach Wizards, але нешта я зразумеў, што мяне не хопіць, я нешта стомлены. Панядзелак, а я ўжо стомлены. Так, наконт пайти паміраць. У нас квесты, куды яны нас зараз накіроўваюць, можна адправіцца на іншы кантынент, і там зрабіць, ёсць некалькі квестаў. Рэцэпт смерці, мёртвыя паля і яшчэ перасячэнне мяжы. В принципе, под наш узровень. Давайте туды сходим. Там зробім. У гульне здаравенны сусед. Хто не знаёмы з Варкрафтам, таксама буду распавядаць. Маланка, падаецца, ўсё ж таки будзе твой голас перебіваць. А я яе падвышаў. Я яе спецыяльна падвышаў, бо мне гаварылі, што не чутна. Я зараз яе буду цішэй рабіць. Ось, на 3.10 зрабіў. Яна будзе перашкаджаць маланку, я буду выкарыстоўваць актыўна. Гэта мой адзін з самых вельмі важных скілаў. Ось, калі мы памрэм, то будзем абіраць, за якога персанажа, за які клас будзем спрабаваць наступным. Пака гэта шаман,
Я ніколі не гуляў за шамана, я з ім мала знаём. Ніколі, ні ў класікі, ні ў любой версіі я за шамана амаль не гуляў. Вось гэта наш дирижабль, нам патрэбна на яго паспець. Все ўжо не паспеем адляціць раней. Паляцім зараз на іншы кантынент, там паробім квесты. Ось. Для тых, хто не знаём з гульнёй, гэта гульня, якая працягвае сусвет Варкрафта. Гэта сусвет, у якім асноўны, так, ён уляцеў без мяне. Расказвае канфлікт паміж Ардою і Альянсам. Гэта дзве групоўкі, якія знаходзяцца ў гэтым сусвеце. Пачаўся гэты сусвет з стратэгій. І потым пашырыўся на кіно, на коміксы, на іншае. І вось асноўнае зараз галоўны рухавік, скажем так, гульні сюжэта сусвета, гэта якраз такі у World of Warcraft. Наш уляцеў. Алера на яго. Ось. Я буду пакрыху рабіць квесты, але гэта з-за таго, што большасць квестаў я ведаю, і яны, у прынцыпе, пра мелкія канфлікты на тэрыторыі, на гіганцкай тэрыторыі паміж рознымі мелкімі фракцыямі, і у кожнага літаральна персонажа там свае мелкія праблемы нейкія, якія мы вырашаем, то гэта не зусім важна. Я думаю, калі што, я магу агульна ідэю распавесці, што мы і дзе мы робім. Памерці ўсё небяспечна, таму нават персонажы, народ карыстаецца рознымі рэчамі і бывае вельмі асцярожнымі. У мяне ёсць цікавы аддон. На Грэм Фанданга адпраўляецца 900, дзякую вялікі. Вось. У мяне ёсць невялічкі аддон, вельмі цікавы. Бачыце, гэта мапа тэрыторыі, на якой я знаходжуся. Бачыце, вось гэтыя лакацыі чырвоненькім больш падсвечаны. Гэта лакацыі найбольшай смяротнасці сярод насельніцтва хардкор сервероў. Вось. Гэта аддон, які проста паказвае мне вось мапу гэтых забойств. Плюс можна, калі наводзіш на ворагаў, можна даведацца, наколькі ён небяспечны. Ну як, наколькі небяспечны. Даведацца, якога ўзроўня персанажаў ён больш за ўсё забівае. Вось. І наколькі ён смярцельны ў азероце. Вось, напрыклад, той кабан унізе 8-го ўзроўня, які мне ўвогуле даволі бяспечны. Ён нумар 837 самых смярцельных у азероце. Азерот гэта сусвет. Какая-то кабана зверху. Я думаю, яму не спадабаецца. Да і я трошки. Я не памру. Адсюль, калі ўпасці, я не памру. Гэтай вышыні гэта можа быць амаль усё маё здароўе, але вы ведаеце, гэта не той рэжым, якім ты жадаеш хоць як-небудзь рызыкаваць. Таму мы ідзем зараз рабіць квесты, якія на 2-3 ўзроўні ніжэй за мой. Мы ляцім на іншы кантынент спецыяльна дзеля гэтага. Нам прыйдзецца яшчэ пачакаць з-за таго, што я спазніўся літаральна крыху на гэты дырыжабль, то нам прыйдзецца даволі нармальна так пачакаць на яго. Ось. Я сёння думаў на тэму таго, як зладзіць стрым па ДНД, і там патрэбна будзе падрыхтовачка. Я думаў зладзіць стрым па ДНД, у якім я буду распавядаць агульныя тэмы, як уваходзіць у гульню, і наконт ДНД ўвогуле. Сувязь паміж Варкрафтам і ДНД даволі блізкая, скажем так. Увогуле гэта спроба перанесці гульню, скажем так, перанесці ДНД на гэты самае у віртуальны сусвет, і тут шмат рэчаў, якія спасылаюцца на ДНД насамрэч. Ось, гэта не адмаўляюцца і ў Блізардзе, гэта ў прынцыпе натхненне. Шмат там хто гуляў у ДНД і спрабаваў стварыць, то бок класы шмат якія супадаюць па ідэі. Дарэчы, паправу балы робака точка. Дайся балы роба... Пачакай-ка. Я выпраўляў яго балы, але забыўся дадаць твае з казла. Так, гато робота выпраўлена ўжо, а вось з казла... Дзе? Голд сімулятора 5500 там на ім. Давай перанесем тады. 8500 становится. Казла я прыбраў. Зараз спіс для вас візуальна не аднавіўся, але я ўжо змяніў. Так што пры наступным галасаванні, пры любой змене спіса, яно адразу аднавіцца. Ось. Дык вось. Думаў наконт таго, што зрабіць са стрымам па ДНД, і я думаю, што
Мне не вельмі хочацца зрабіць такі стрым, ведаеце, у якім няма нейкай структуры, бо тэма ДНД настолькі велізарная, што ўсе тэмы проста немагчыма зачапіць адразу, а і ў іх ёсць яшчэ і праблема ў тым, што калі чапляешся за адну тэму, яна насамрэч звязана з яшчэ шматлікімі. У мяне ёсць трошкі падыход і ідэя, як гэта ўсё тлумачыць і аб чым гаварыць. І невялічкія хакі, якія я выкарыстоўваю. Але таксама ж хочацца так, каб гэта было цікава як мага большай колькасці людзей, не толькі пачаткоўцам, а і, скажем так, тым, хто займаецца гэтым даўно. Таму я думаю, у мяне будзе, скажем так, на стрыме будзем разбіраць ад пачатковага ўзроўню да майстара. І будзе вось гэта, будзем кожную тэму закранаць з розных кропак гледжання. Таму што вельмі адрозніваецца тое, як гуляецца ў самым пачатку і як ты робіш гульні і падрыхтоўваеш гульні, і гуляюцца ДНД на іншым узроўні, чым больш часу праходзіць. А маленькая фігня з крылцамі, гэта іншы гулец ці чысці фамільяр. Маленькая вось гэты дракончык. Гэта яго кампаньён, гэта па тыпу пітомца. У меня таких няма, таму не магу паказаць ніякіх. У нас тут цэлы карабель набраўся людзей. Паляцяем. Калі прыляцім, мы зараз ляцім на іншы кантынент. Нам зараз мапу пакажуць, але ненадоўга, на загрузка даволі хутка пройдзе. Раней гэтай загрузка даволі шмат часу займала, і спецыяльна вось гэтыя карабель зроблен спецыяльна для таго, каб пераносіць людзей паміж кантынентамі, бо гэта магло займаць да 3-5 хвілін. Вось. У нашым выпадку гэта будзе амаль імгненна, вы зараз пабачыце. Ось, як вельмі моцна адчуваецца гульня канкрэтна ў гэтых мелкіх момантах. Так-то збольшага яна не змянілася, але вось гэта вельмі такая вялікая рэч. Так вось, мы паляцім зараз у мы былі на кантыненце Клімдор, мы зараз паляцім у ўсходняе каралеўства. Бачыце? Оп, прыляцелі ўжо. Імгненна. Ляцім. Мы на тэрыторыі нежыці, мы зараз гуляем за Арду. Мы на тэрыторыі нежыці. Будзем рабіць квесты для нежыці. За прайс перадаваць не патрэбна, у нас тут гэта усё уплоўчана ўжо. Вось ужо бачна трошкі. Тут даволі такая туманная цёмная мясцовасць. Нам яшчэ прыйдзецца ў іх сталіцу спусціцца, каб праляцець у лакацыю, дзе мы канкрэтна будзем гэтыя квесты рабіць. Ось. І наконт ДНД размовы мне патрэбіцца там не халеравая такая падрыхтоўка. Бо візуальна, скажем так, калі проста распавядаць штосьці, то гэта даволі няблага. Але ж калі распавядаеш у асабістасці складаную рэч, лепей мець нейкі візуал, на які арыентавацца. І вось я не жадаю, каб схемы былі, але хаця бы каб агульна не гублялася, на якім этапе размовы знаходзімся, скажем так, нейкі чек-ліст стварыць сабе, што тут яшчэ і дождж ідзе, цудоўна. Давайте скокнем, абсолютно бяспечна. Мы ж у хардкор гуляем, правильно? Мы пакуль можем толькі на сваіх дваіх бегаць. У нашага персонажа, у шамана, ёсць прыемная асаблівасць, прывідны воўк, у якога мы можам пераўтварацца, калі дасягнем 20-го ўзроўня. Пакуль нам яшчэ 4 ўзроўня да гэтага даволі доўга, калі шчыра. Вось, але потым можа быць прыгожа. Будзем значна хутчэй бегаць. Вось прывідны воўк, я сказаў. Перад намі зараз шаман 27-го пабег. Прыгажу. Мы за ім. Калі я яе гуляў, што ты маеш на ўвазе? Перад намі зараз будзе самы важны, адна з самых вялікіх
мы зараз на тэрыторыі, дзе памёрла да халеры гульцоў. Вось гэты мяне амаль забіла. Гэты ліфт вельмі частае месца, дзе паміраюць гульцы. Можна пабачыць тэрыторыю гэтых ліфтоў адзначаны чырвоным, і гэта адна з самых вялікіх рэчаў, якая забівае вельмі шмат хардкоравых гульцоў. Гэта проста знаходжанне тут у сталіцы ў гэтай, і спробаў на ліфце гэтым катацца ўверх уніз. У які час, як выйшла ці пазней? Ты маеш на увазе Warcraft, так? Самы страшэнны босс, так, і з ім лепей паасцярожней. Дык вось, у Warcraft я гуляў першы раз на лічэ, карале лічэ. Я дагэтуль быў незнаёмы з Warcraft'ом. Я гуляў у стратэгіі, і мне вельмі падабаліся ну як, я трэці Warcraft прайшоў, халеры ведаю колькі разоў. Вось, і моды ў Warcraft'у гуляў трэці. І толькі потым, ну, зразумела, для беларуса даволі складана быць фанатам World of Warcraft на этапе, калі ён быў у класіке, у Burning Crusade, у лічы, бо у асноўным гэта былі пірацкія сервакі, і так склалася, што ў нас у рэгіёне з-за таго, што для таго, каб табе пагуляць у Warcraft, патрэбна інтэрнэт мець, табе патрэбна мець падпіску, яшчэ аплочваць за дурныя грошы по таму часу, там $5, по-моему, месяц, альбо нешта такое, можа 10. Вось, і гэта было трошкі, ну, занадта. Таму вельмі складана было быць фанатам World of Warcraft на той час. Але таму, напрыклад, Lineage 2 была больш папулярна, мне падаецца, выключна з-за таго, што яна бясплатная і сервераў пірацкіх значна больш. Але пачаў я на лічы і на пірацкам сервере, і пагуляў, мне спадабалася, сядзеў даволі доўга, і потым дзесьці закінуў, бо тады ўжо той пірацкі сервер закрыўся, і ўжо сэнсу было ісці толькі альбо шукаць іншы пірацкі сервер, альбо шукаць, ну, ісці на афіцыйны сервер, на які зразумела было бы паскладаней трапіць, бо зноў жа падпіска, і гэта грошы якіх няма. Вось, таму я перастаў гуляць да самага Battle for Azeroth, які там выйшаў, ну, ён прыкладна літаральна, можа, яму, он у 18-м годзе, 19-м быў. Вось, і, ну, можа, трошкі раней. І вось з таго моманта працягваю гуляць пакрыху, ну, як, даволі актыўна гуляю, і вось завітваю, напрыклад, недавно чыніліся гэтыя хардкор-сервера, і іх пагульваю. Так, мы прыехалі туды, куды нам патрэбна. Давайте пойдзем трошечкі на поўдзень. У мяне ёсць аддон, які азначае нам, куды патрэбна. Вельмі ачмурэнная рэч, насамрэч, у гульне ў класіке, тое, што без аддона, аддон у мяне зараз выкарыстоўваецца, калі яго пададключым, то на мапе, ў прынцыпе, вось гэты чырвоныя плямы, там, дзе больш за ўсё людзей памёрла. Хутчэй за ўсё, там квесты і ёсць. Прыкладна так. Ось, нават калі яго яшчэ адключыць, то, ў прынцыпе, мапа выглядае наша вось так. Мы не ведаем, мы самі адчыняем сабе тэрыторыю, трэба чытаць, што ў квесце гаворыцца, каб зразумець, што ад цябе жадаюць. Там літаральнае апісанне, як у Моравіндзе, то бок пайдзі на поўдзень, пайдзі на поўнач, ад гэтага месца згарні на вось гэтым, каля гэтага камяня ўлева. Прыкладна такое апісанне квестаў. Гэта ў класіке. Потым яны пакрыху і аддонамі гэта народ дадаваў, каб сабе спрасціць жыццё. Я карыстаюся, але ў асноўным, каб нагадаць, бо ўсе гэтыя квесты я ўжо рабіў, як мінімум адзін раз. Хутчэй не заблытацца, не прапусціць, калі нешта маленькае падабраць. Мы шукаем каго? Мы шукаем мядзведзяў, мы шукаем Скітрінблад, гэта хутчэй за ўсё будзе павукоў. Так. Так, павукі, я прыкладна ведаю, дзе яны. І што гэта? Эсэнцыя Найт Дэш і мёртвыя палі. Я ведаю, дзе адзін знаходзіцца, дзе другі не памятаю. Мядзведзяў? Так, мы шукаем мядзведзяў. На гэтай тэрыторыі, зараз на гэтай лакацыі, ёсць адзін вельмі небяспечны вораг. Забыўся, Son of Agrail, Арагаст, не памятаю дакладна. Гэта пераўрацень, ваўкалак. Вось тут, бачыце, цэлая групоўка іх ёсць. Але яны самі па сабе для мяне небяспекі не прадстаўляюць. Я 16 ўзровень, яны там 11-13. Баімся мы сына вось гэтага ўсяго, Son of, не памятаю, як яго клічуць. Ён элітка дзесьці майго ўзроўня, яна мяне заб'е, калі мяне знойдзе. І нам лепей з ім не сутыкацца ўвогуле. Тут мядзведзяў ужо забіваюць.
Давайте ідем далей. Будем аглядацца навокал. Галоўна ў гэтую элітку не трапіць. Бо ён ходзіць па даволі вялікай тэрыторыі, патруліруе. Ён амаль здаецца трус, але значна больш небяспечны. Яшчэ нас цікавіць банши, якая павінна быць у гэтым мёртвым полі. Мне падаецца, гэты хлопча ідзе рабіць якраз вось гэта. Наконт маіх здольнасцяў, я шаман, кантралюю элементы, ствараю розныя прыродныя, скажем так, зямля, вада, агонь, паветра. Вось гэта ўсё маё. Падаецца, яна павінна тут з'явіцца, не? Там яшчэ прывід нейкі. Вось, мы гэта кантралюем, мы ствараем розны эфекты, як можна пабачыць, у мяне маланочка круціцца вакол мяне, і яшчэ вакол майго кінжала ёсць невялічкі эфект, таксама зямельныя накладзеныя. Я таксама магу карыстацца тотэмамі, але гэтыя тотэмы пакуль з імі трэба вельмі асцярожна, бо яны ў хардкоры могуць мяне і забіць. Чаму бледны такі зеленню? Ну, мала на сонейкі быў, стрыміў шмат. Нешта 100% павінна быць банши тут. Адзінае, я не разумею, можа мне патрэбна нешта для гэтага зарабіць. Давайте пачытаем квест. Так. Сенсе Night Lash. Бла-бла-бла. Нападзе на... Зразумеў. Трэба забіць... Вось гэты хлопча таксама, ён зразумеў раней за мяне. Трэба забіваць мясцовых містыкаў, гэтых гнолаў, і тады толькі вылезе гэтая банша. Добра, разбіраемся. Я гляджу назад, бо шукаю вачыма нашага хлопца. Сына гэтага мамінай падругі. Так, ну яго не бачна. Ён дзесьці патрулюе таксама тут паблізу. Праходзіць. Яго вельмі доўгі патруль. Мы вось зараз тут знаходзімся, а гэты ваўкалак ходзіць вось па такой дузе. Вельмі вялікую тэрыторыю пакрывае. Ён можа з'явіцца ў любы момант. Не з'явілася банша пакуль. Працягваем наш невялічкі геноцид. Оу. А ён вырашыў усіх пацягнуць, так? Ну давайте яму дапаможам. Вось паставім гэты тотэм. Блін, они знішчылі. Я не бачу нашу баншу. Ну добра. Давайте подлечым гэтага хлопца. Каманы могуць лячыць. Гэта вельмі вельмі карысная рэч у хардкоры, бо не ўсе персонажы на гэта здольныя. Таму нам трошки больш бяспечна, чым вось, напрыклад, гэтаму хлопцу, які з намі. Я пурпурны ўжо, ну, вельмі доўга стрыміў. Занадта доўга стрыміў. Гэта насамрэч статус просто паказваецца. Гульня даволі шмат у чым спасылаецца на свайго стратэгічнага продка, у якім... О, ось яна, Night Lash, банши. Спасылаецца на свайго продка стратэгічнага, у якім, каб паказаць, што на нейкам, на кімсьці свайго войску ёсць заклён, трэба ўсё ж такі адзначыць проста гэты, ну, гэты атрад нейкім колерам, каб было бачна, што з ім нешта не так. Ось. І гэта жа і выкарыстоўвае гульня, каб паказаць падобным чынам эфекты. Напрыклад, мы так будзем яшчэ 3 хвіліны на нас праклён вісіць. Так, ідзем далей. Нам патрэбны ўсё яшчэ мядзведзі нам патрэбны, і нам патрэбныя павучкі, якія будуць бліжэй да руднікоў.
Калі патрэбна па гуку нешта адладзіць, калі ласка гаварыце, бо складана сказаць. Я ўпершыню дадаю музыку на стрымы і мяне да гэта трошкі збівае. На першых узроўнях пацукі не, звычайна, мне падаецца, як пацукі, як ворагі тут не з'яўляюцца. Увогуле я такога прыгадаць не магу. Тут ёсць розныя істоты, а вось пацучкі, яны бегаюць, там першага ўзроўня такія мелкія, пухнастыя, але яны ніякага досведу не даюць. Так, шукаем гэтага сына, бо я не жадаю памерці. На выпадак, калі ён з'явіцца, у мяне ёсць тотэм, які можа запаволіць. Адзінае, мы можам яго кідаць раз у 15 секунд. На жаль, гэта нас не выратуе, хутчэй за ўсё. Ось. Паглядзім, што будзе. Так, ну яго не бачна. Спрабуем не рызыкаваць. О, мне падаецца, я памылку зрабіў. Я паставіў зараз тотэм вогненны, які праз некаторы час ён будзе тут заставацца. Калі тут будзе элітка гэтая праходзіць, то мне дакладна будзе капзда. Так, у меня здароўе ў пагрозе. Злева зверху маё здароўе, для тых, хто не ведае, дзе арыентавацца ў інтэрфейсе. Злева зверху у мяне 65% майго здароўя. Я зараз трошачкі пад пагрозай. Для таго, што двух ворагаў узял замест аднаго. Оп, усё, далі рады. Нават не гледзячы на тое, што яны ніжэй узроўнем за мяне, яны могуць быць ўсё ж такі мяне... Яны ўсё ж такі могуць мяне забіць. Тут трэба быць асцярожным, не расслабляцца. Але пры гэтым гульня не мае высокага хуткага тэмпу. Яна вельмі павольненькая ў сваім адчуванні, бо гэта, зноў жа, гэта гульня 2004 году, у якой лагалі ўсе. Інтэрнэт быў тады такі сабе. Неважна, дзе ты, у Амерыцы, у Беларусі. Ну, у Беларусі ўвогуле ўсё дрэнна, а нават у тых, хто сядзеў каля гэтых сервероў, было з інтэрнэтам так сабе. З 2007-го. Ну так, амаль-амаль. Мне падаецца, музыка ўвогуле правалілася дзесьці вельмі ціха. Кажыце, калі патрэбна выправіць. Нагадваю, што два персонажа ў мяне ўжо памёрла. Быў Варлок, быў Ваяр. Варлок памёр вельмі неўдала. Там маёй віны амаль ніякай не было, яно рэальна не пашчасціла. Адзінае, у чым я магу патлумачыць гэту смерць, што мне патрэбна было проста ісці рабіць значна больш простыя квесты для сябе. То бок, вось як зараз я раблю квесты на мядзведзі гэтыя, на 12 ўзровень, гледзячы на тое, што я 14. За тыя 2 хвіліны стрыма, пакуль я не бачыла. Не-не-не, гэта было па-за стрымом. На стрыме ніводнай смерці пакуль не было. Гэта ўвогуле так-то і першы стрым па WoW, так што... Вось яны павучкі, хтосьці ўжо пазабіваў іх. У руднік мы не палезем, бо гэта занадта небяспечна. Нягледзячы на тое, што там ёсць неабходныя нам павучкі, лепей мы будзем карыстацца і генацыдзіць павучкоў вось у гэтым месцы. О, я там бачу аднаго. Нам патрэбна 6 крыві з гэтых павукоў. Яны тут вельмі папулярныя. Там яшчэ 2 чалавекі гэта ж робіць. У старога Варкрафта, ну, адрозненне ад бягучага, ёсць адна асабістасць, якая... Мне падабаецца бягучары Варкрафта, але гэта дзве вельмі розныя гульні. Па дызайну і з тым, як яны працуюць. За гэта вельмі цікава назіраць, бо літаральна па большай частцы можна сказаць, што не, гэта падобныя гульні, гэта прыкладна аб адным і тым жа, але адчуваюцца яны зусім па-рознаму. Вось, і тэматыка, і то, што ты атрымліваеш. Зараз у нас ёсць такі момант, скажем так, падарожжа даследавання сусвета. Нягледзячы на тое, што сусвет мы ўжо ведаем, і ўжо складана здзівіць нас. Вось. Але ўсё ж такі мы тут зараз
з кім сутыкнуліся, з тым сутыкнуліся, так? Мы тут дзесьці у пярдзях, далёка ад усяго сусвета, забраліся і, ну, ёсць адчуванне першаадкрывателя. Ось. У бягучым, у рэтэйле, ну, яго рэтэйлам называюць бягучую версію Варкрафта. Ну, гэта не выданне, гэта просто назва. Неважна, якая зараз бягучая версія, і рэтэйлам клічуць. Вось. У рэтэйле такога адчування няма зусім. Вы знаходзіце гэта, скажем так, у Голлівудзе. Вам паказваюць сцэны, у вас падзеі, у вас нешта, канфлікты, вавёрачка. У вас нейкія канфлікты паміж персанажамі, нейкія разборкі паміж фракцыямі, такія на ўвесь экран. Тут жа не, тут мелкая разборка, хтосьці камусьці там мяса даслаў у якасці падарунка, хтосьці на кагосьці абразіўся. Тут вось яшчэ адна групавачка ёсць, вось тут вось у нас павучкі, яны спрабуюць зараз, наколькі памятаю, мы гэта зелле рэцэпт смерці. Мы робім зараз для нежыці нейкія інгрэдыенты для іх гэтых алхімічных эксперыментаў перадаць. Вось прыкладна нашая мэта. Ностальгію па Маравінду ёсць такое. У гульня па адчуванні, ну, класічны WoW. Вельмі блізак да Маравінда, яны не так далёка гульні адна ад адной выйшлі. І гэта, скажем так, старая школа РПГ. Ось. Плюс яшчэ скажу, што без вось гэтага моманта, што адно жыццё, адна смерць, хардкорнага моманту, зусім таксама па-іншаму адчуваецца і класік нават. Бо калі ты ведаеш, што ты можаш бясконцую колькасць разоў спрабаваць забіць нейкага ворага, ты становішся агрэсіўным, адчайным. Ты можаш лезці туды, куды ты не павінен быў туды лезці ніколі. Ось. Зараз жа я асцярожны. Я даследую сусвет, я гляджу, любая баначка, скляначка, якая ў мяне ёсць, яна карысная. Ось наконт баначкі, скляначкі я сабе зрабіў трошкі мяса ваўкоў, пасмажыў, і вось давайте яго заедзім, сабе бафы за гэта атрымаем, невялічкі. Ён там літаральна плюс, там, колькі, што мы атрымліваем для яго? 2 стаміны і 2 духа. 2 стаміны гэта 20 здароўя. 2 духа гэта трошкі больш маны і здароўя, якія вяртаюцца нам кожныя 5 секунд. Зусім незначныя маленечкія статы. Плюс 1, плюс 2, вось гэта ўсё. Але гэта змяняе ўсё ж такі адчуванне твоё ад гульні. То бок ты, у мяне ёсць дадатковы бонус. Я магу, так бы яго можна было бы праігнараваць, але зараз у мяне ёсць трошкі паляпшэнне. Гэта падвышае мае шансы на тое, каб вышыць. Уже трошкі па-іншаму на гэта глядзіш. Нам да халеры гэтых павукоў патрэбіцца. Я не здзіўлены, што тут такі геноцид, бачыце, ўсё ў павучках. Это хлопча пабег. Тут цэлая група пабегла, я бачу, там 3 чалавекі уйшлі ў тым напрамку. І калі яны ідуць туды, то хутчэй за ўсё яны шукаюць якраз такі гэтую элітку, пра якую я гаварыў. Я не памятаю, сын Аграіла, мне падаецца. Нешта такое. Не ведаю, чаму Аграіл. Хутчэй за ўсё ніякі ён не Аграіл, але гэта тое, што мне ў галаву прыйшло. Давайте, у меня же есть мапа смерцяў. Вось тут чырвоненька, вось тут чырвоненька. Гэта насамрэч тэрыторыі, дзе ходзіць гэты Аграіл. Не Аграіл, ну неважна. Сын нейкі. Ну вось, мы зараз можам, у прынцыпе, скарыстацца гэтым аддонам і паглядзець па статыстыцы. Ідзем у нашу зону. Сын Аругала. 1950 забойстваў. Гэта, ну, падаўляючая колькасць забойстваў. Вось можна яго мапу паглядзець. Ён на гэтай тэрыторыі забіваў людзей. Больш за ўсё памёрла ад яго варлокаў зараз. Мы не паглядзелі статыстыку. Ён же не ідзе там сам, а то я пра яго буду гаварыць, і ён на мяне прыйдзе. Так.
І ў прынцыпе ён просто абсалютны топ на гэтай лакацыі. Амаль нішто больш нават і блізка не забівае людзей у параўнанні з ім. Самая высокая верагоднасць. Сзади уб'емся мы гэтых паукоў фарміць. Дзякуй табе вялікі, але мне гэта не патрэбна было. Я і так дам рады. Медведзі ўжо не патрэбныя, застались толькі павукі і калі пашчасціць, то толькі 2 павука засталося. Ось. Наконт панелей увогуле, для тых, хто не знаёмы з гульнёй, давайте яшчэ вось гэты момант разбярэмся трошкі, бо мне падаецца, насамрэч, тых, хто не знаёмы з гульнёй, хутчэй за ўсё возьмуць да проста адразу стрым выключыць. Але ёсць такая верагоднасць, што ёсць тыя людзі, хто цікавіцца, але ніколі не гулялі. Гульня, насамрэч, асабісці класіка, яна крыху павольненька. Лічыцца, што ММО складанае. Насамрэч, не зусім, асабісці вось класічны WoW. Ён вельмі павольны, ён дае табе шмат магчымасцяў пакрыху разабрацца ў гульне. Ён нікуды не спяшаецца. Вы будзеце паўтараць адно і тое ж на працягу шмат гадзін, і вы вывучыце, як гуляць у яго ў любым выпадку, які бы у вас там узровень гульца не быў. Вось. Вядома, што хардкор я бы для гэтага не рэкамендаваў, для такога азнакамлення з гульнёй, але ж ўсё ж такі яно вельмі блізка да таго, каб быць такой добрай уваходнай кропкай. Вось, увогуле ММО любую. Таму што, як можна пабачыць, у мяне насамрэч даволі шмат магчымасцяў у параўнанні з большасцю класаў у шамана. У мяне шмат тотэмаў, колькі іх у мяне? 6 варыянтаў, і гэта ў мяне толькі 2 тыпа пакуль адчынена. У мяне ёсць там 2 тыпа паляпшэння, але насамрэч магчымасцяў-то, ну тут 4-5. У мяне на розных кнопках раскідана. Які можна, ў прынцыпе, мышкай-то і націскаць. Так што... Можна было бы даць рады нават увогуле. Напрыклад, зараз я ўвогуле бягу, я зараз карыстаюсь толькі мышкай. Я зараз гарбату п'ю левай рукою. Зараз до дарогі выйдзем, будем вяртацца назад. Адчапіся ад мяне. Ну ладно, не адчапіся. Ось. Можа адбыцца вельмі нечаканая праблема, што я на гэтага сына і выбегу. Давайте. Мы амаль каля дарогі. Ну, не дэдлог мяне ж цікавіць. Давайте ўключым назад нашыя мэты. Паглядзім на мапе, дзе бліжэйшая. Можа, у нас яшчэ што-небудзь ёсць паблізу. Не, нічога не бачу. Ну так, усе 3 квесты зроблены. Давайте пойдзем тады ў лагер. Так, Даркрайнер. Мне падаецца, там сыны пабег... Не, гэта таксама не сын. Хтосьці ўбягае тут. Так, чараўнік. Палячылі яго, ён выжыў нармальна. Зараз дапаможам чалавеку, бо ён амаль памёр там. Рызыкаваў даволі моцна, у яго мана скончылася, ён спрабаваў адбівацца ад іх. Бывай. Так. Мы амаль сышлі з тэрыторыі самай небяспечнай на гэтай лакацыі. Есть яшчэ одно непрыемнае месца, дзе тут можна памерці, але мы туды ўвогуле нават і блізка не пойдзем. Там у возеры знаходзіцца цэлы невялічкі горад з крэпасцю і рознымі пачваркамі. Там, наколькі памятаю, там гнулы заселі. Ось туды мы дакладна не пойдзем, бо не памятаю. Я там, можа, персонаж 2-3 згубіў, калі яшчэ даўно гуляў. Гэта трэці персонаж на гэтым сервере. Увогуле, у мяне... Я ўжо гуляў у хардкоры, гэта не першы хардкор, які я гуляю. І трошки ўжо досвед але гэта
у World of Warcraft у гэтым годзе 30годдзя і яны запусцілі вось новыя сервера. Новыя сервера хардкора, якія можна вось даследаваць і гуляць. Вось, да, але нікуды не падзеліся і старыя. Так што на старых таксама, наколькі мне вядома, можна ўсё яшчэ працягваць гуляць, калі цікава. У гэтым на гэтых новых серверах ёсць трошкі паляпшэнні невялічкія для гульцоў. Незначныя, вельмі незначныя, вельмі маленечкія. Некаторым стрымерам менш гадоў. Гэта увогуле больш за ўсё дабівае мяне, калі гаворка пра тое, што ў гэтым годзе спаўняецца ДНД, спаўняецца 50 гадоў. Ось, каму цікава. Чакайце-ка, у мяне ёсць... куды я квесты гэта павінны здаць? Туды ўніз? ДНД спаўнілася 50 гадоў, і ў гэтым годзе даволі шмат чаго па ДНД выйшла. Выйшлі новыя кнігі. Вось ты, хлопча. Выйшлі новыя кнігі, новае перавыданне таго ж выдання для тых, хто знаём з гэтым. ДНД старэйшая за нас, так. І з ДНД складана быць таксама фанатам ДНД па тыпу шмат, скажем так, вельмі старым фанатам ДНД, бо з'явілася яна ў 70-х, і паспрабуй ты ў 70-х быць фанатам ДНД, калі ты, калі твои бацькі жылі ў Савецкім Саюзе, так? Вельмі складана гэта сабе ўявіць. Я не разумею, я здаў квест, так? Не, ён мне далей накіраваў. Гэта добра, а куды павінны гэтыя квесты пайсці? Яны ідуць у гэты... Мне патрэбна ў Некропаліс адправіцца назад. Давайте, хлопча. Я прадам вам рознае смецце. Можа смецце, давайте падумаю яшчэ. Што лічыць тут смеццем, бо, магчыма, яны ведаюць нейкі рэцэпт. Я жа кулінар? Трошачки. Можа, нехта з іх можа прадаваць тое, што мне патрэбна. Это лукамі гандлюе. Мне пытаецца, я прадзяўбаўся. Тут рэцэпты. У мяне ёсць невялічкі аддон, які падказвае мне рэцэпты навокал. Мяса мядзведзя. У каго можна набыць? Эндрю Хілберт. Хто такі Эндрю Хілберт? Ён унізе там дзесьці? Давайте унизим, проверим. Вось, у ДНД спаўнілася 50 гадоў. У гэтым годзе выйшла 3 новых для тых, хто не знаём з ДНД. У ДНД ёсць базовая кніга. Кніга гульца. Гэта амаль 80% таго, што вам патрэбна для таго, каб гуляць. Гэта проста зборнік правілаў. Каб паразумець, што як працуе ў гульне, каб працягваць, скажем так, разумець, як гэта гуляецца ўвогуле. Так? Вось яно мяса. Давайте яшчэ гэты рэцэпт возьмем. Блин, у меня грошы зараз. Я ўсе грошы зараз прыдзелю. Ўжо позна, я маю усе грошы выкарыстаў. Не варта было гэтага рабіць зараз. Так. У меня крызіс грашовы. Давайте прадаваць нейкае тое, што нам не патрэбна. Ужо вывучым тое, што набылі, бо назад, калі мы яго прададзім, то яно абыдзецца нам значна даражэй. Так. Прададзім смеццем. І для гэтых базовых кніг яны выходзяць новыя версіі іх, якія трошкі змяняюць гульню. Яны могуць паляпшаць яе ў розных варыянтах, змяняючы, скажем так, проста ў асноўным правіла. І вось гэтых кніг правілаў ДНДшных глобальных яны называюцца выданнямі. Глобальна ёсць 5 выданняў. І ёсць яшчэ выданні, якія былі паміж гэтымі, напрыклад, паміж 3-м і 4-м ДНД выданнем ДНД было 3 і 5 выданні, напрыклад, такое. Што таксама набор кніг, які трошкі паляпшае неяк і ДНД. Такога шмат. Я проста, каб не для тых, хто не знаём, бо тых, хто знаёмы, я для вас увогуле нічога новага зараз не скажу. Вось. Па краху гэтых правілаў накапліваюцца. У некаторых правілах проста знаходзяцца памылкі. Некаторыя гэтыя самыя яны, якія тут є героі з доты.
А тут ёсць Бладсікер. Толькі ён не на нашым баку ваюе. Ён за намі ганяецца. Мае веды са старых камп'ютарных гульняў. Так, АДНД, каб не блыт, АДНД гэта было... Увогуле гісторыя ДНД і назва іх выданняў, там вельмі цікавая гісторыя, і то, як яны аб'ядноўваліся і раздзяляліся. У асабісці самая заблытаная гісторыя з першага па трэцяе, скажем так. Першая была пад АДНД, так. Гэта АДНД, гэта... Зараз я просто магу падмануць. Ну, карацей, гэта не вельмі важна для маёй зараз думкі, якую расказваю. Дык вось, гэтых выданняў, скажем так, 5 галоўных, і ёсць падвыданні, якія пашыраюць гэтыя правілы, скажем так, не пашыраюць гэтыя правілы, а змяняюць іх. Адна з самых моцных зменаў было паміж 3 і 3.5. Там пэўны раскол адбыўся ў ДНД, і у гэты канфлікт я ўвогуле ўдавацца не жадаю, бо я зараз яго гісторыю хутчэй за ўсё дрэнна распавяду, бо я далёка не ўдзельнік гэтых падзей, далёка не ўдзельнік. Ну вось, а ДНД так, это адна з версій правілаў ДНД, і па-рознаму лічыліся, як падлічваць розныя рэчы. Але агульна гульня не вельмі змянілася. А ДНД, наколькі памятаю, я зараз магу пераблытаць. А ДНД гэта ўсё яшчэ трэцяе выданне. Я магу зараз поўную херню сказаць, бо я зараз мне з галавы вылецела, і у мяне калішыры, я сёння даволі стомлены, я таму вову запусціў, каб просто пасядзець, патрындзець і нешта парабіць яшчэ на фоне. Вось. Давайте паляцім назад у Некропаліс. Была такая ідэя. Грошкі у мяне трошкі з'явіліся, я там прадаў смецця рознага. Можам палятаць на гэтым самым на кажане. Вось. І з гэтых выданняў вылучаюцца, звычайна яны, калі выходзіць новае выданне, яно даволі моцна адрозніваецца ад папярэдняга. Даволі моцна. Таму гэта літаральна ёсць розныя гульцы, ёсць гульцы, якія працягваюць гуляць у АДНД. Ёсць гульцы, якія працягваюць гуляць у трэцю, там 3.5, некаторыя гуляюць у чацвёртае выданне. Зараз бягучае выданне, актуальнае 5-е. І да яго, скажем так, яны перапрацавалі кнігу, перапрацавалі правілы, але глобальна нічога не змянілі. У гэтым годзе выйшла новы збор правілаў. Гэта падзея літаральна апошніх пары месяцаў. Вось, і яна, не памятаю, пасля жніўня дзесьці выйшла новая кніга гульца. Зараз выйшла яшчэ новая кніга Dungeon Master, але гэта яна не абавязковая. Ну і монстр-мануал з'явіцца трошкі пазней на пачатку наступнага года. Бо гэта зараз бягучы працэс, гэта адбываецца. Вось, я за гэтым вельмі сачу, бо мне цікава. І як вызначылася, яны не вельмі змянілі правілы. Гэта не такое нейкі пераварот у падзеях, але мне падаецца зараз для тых, хто цікавіцца ДНД і ніколі не гуляў, зараз самы ідэальны момант укаціцца ў гульню. Бо у вас ёсць магчымасць скарыстацца новымі правіламі, якія не вельмі моцна вас адрываюць ад, скажем так, у вас не будзе такога, што вы застанецеся без нейкай падтрымкі, таму што зараз гэтае выданне, яно шмат што тлумачыць у гульне, яно нават проста кніга сама па сабе зроблена лепей, чым папярэдняя. Я скажу, гэта найлепшая пакуль кніга па ДНД, якую я бачу. Ось. Ну, не ўвогуле па ДНД, я маю на ўвазе Player Handbook, базовая кніга. Это ўвогуле, яна найлепш арганізавана, яе лёгка чытаць, у яе лёгка арыентавацца. Нават новенькага гульца можна не пужаць яго кнігай у там 300-400 сторонак. Ты можаш сказаць, што прачытай сам пачатак, першы 30 сторонак кнігі, і прачытай вось апошнія 20, можа быць. У выніку ты будзеш ведаць усе правілы ДНД. Ну, амаль усё. Вось. А адкуль мы, кажа, на таксі ўзялі? Мы на тэрыторыі нежыці, і яны выкарыстоўваюць для палётаў, можна пабачыць зараз, чалавек прызямліваюць, таксама вось прылятаюць. Яны выкарыстоўваюць кажаноў для палётаў велізарных. Так, мы прыйшлі сюды квест задаць. Давайте у... Гэта пад горад, Андерсіці, і гэта калісьці было для тых, хто гуляў у трэці Warcraft, хто знаём з трэцім Warcraft'ам. Вы ведаеце гісторыю пра Артаса, яго тое, як ён зламаўся, як ён стаў каралём, ну, ён тады каралём лішом не стаў, але проста звар'яцеў, карацей, хлопчык. І мы зараз знаходзімся ў горадзе, насамрэч пад горадам,
які належаў яму як прынцу. Артас быў прынцам, і потым ён стаў каралём у падзеях гульні 3-го Варкрафта. Ён сам знішчыў літаральна сваё же каралеўства сваімі жа дзеяннямі і пераўтварыў сваіх жа падданых да гэтых самых да пачварак. Вось як мы можам пабачыць, вось напрыклад вось такіх прыгажуноў. Дзякуючы Артусу гэта ўсё і завязалася, такая халера адбылася. Мы зараз пад горадам знаходзімся, там уверсе разваліна гэтага горада, і нават ёсць такое вельмі знакамітае месца у скат-сцэне 3-го Варкрафта, калі Артас вяртаецца дадому пасля сваіх прыгод. Ось, мы зараз пад гэтым горадам, гэта Андер-Сіті, тут зараз знаходзіцца ўся нежыць, якая вырвалася з-пад контроля Артаса і зараз існуе самастойна. Вось, са сваёй волей. А той Warcraft, дзе рэйды на босаў. Гэта вось гэта. Тут ёсць рэйды на босаў. Адзінае, што ў хардкоры рэйд гэта... Ну, вы разумееце, у вас 20-30 чалавек, кожны, у якога ёсць адказнасць, вы павінны добра выканаць вашыя ролі ў гэтым нападзе, але калі чым больш у вас людзей, калі хтосьці памыліўся, то у вас менш людзей, каб выканаць усё, і больш верагодна, што ўсе 20-30 чалавек памруць. Так што рэйд у хардкоры гэта рэальна ты адбіраеш туды самых лепшых з найлепшых, таму што ніхто не жадае згубіць ўсіх сваіх персанажаў, якія падрыхтаваліся, апрануліся і гатовыя перамагаць босаў, памерці ад першага жа разу, ну гэта такое сабе. Ось. Рэйды ідуць пачынаючы з 60-го ўзроўня. Ось. І сам факт дабрацца, давайте я покажу вам статыстыку. Статыстыка па класах. Вось тут справа знізу знаходзіцца частка, якая паказвае верагоднасць класа пэўнага, ну тут без розніцы, што вы дабярэцеся да якога ўзроўню прыкладна з гэтым класам дабярэцеся. Ваша верагоднасць. То бок першы ўзровень вы 100% атрымаеце яго. Па крыху верагоднасць гэтая падае. Давайте я шамана зараз покажу, ён у нас сіненькі. Верагоднасць, што мы дабяремся до 20-го ўзроўня вельмі высокая, цэлых 40%, там 38%. Калі дабрацца до 60-го, гэта прыкладна 2-3% верагоднасці, што мы, калі дакладна 1,23% верагоднасць таго, што мы дабяремся до 60-го ўзроўню. Гэта вельмі нізкая верагоднасць. Так што і вы набіраеце цэлую 20-30 такіх чалавек, якія адолелі дабрацца да гэтага і з гэтага невялічка. І нават з іх вы жадаеце абраць лепшых, найлепшых. Ён жа неяк інакш выглядае, тут розныя ёсць рэжымы. Калі глядзець стрымы, калі вы нават пераключыцеся на кагосьці яшчэ з тых жа, хто стрыміць хардкор, інтэрфейс можа вельмі адрознівацца, таму што розныя людзі выкарыстоўваюць розныя гэтыя самыя аддоны. Вельмі актыўна выкарыстоўваюць аддоны на знешні выгляд, таму зразумець, якая версія зараз гуляецца чалавекам, даволі складана. У мяне зараз амаль стандартны інтэрфейс. Я нават магу вам зараз падключаць і паказаць, як яно ўвогуле выглядае. У вас будзе ўсё поўнасцю 100% войсовер нават падключаю. Давайте. Я адключу ўсе аддоны. Вось так выглядае гульня без аддонаў. Яна это поўнасцю 100%. Як вы бачыце, у мяне не тое, каб моцна змяняецца. Вось справа зніклі квесты, унізе у мяне тут падказка, колькі ў мяне на удар застаецца часу. Арыентавацца на мапе не засталося інфармацыі смяротнасці. Няма не адзначаны квесты і гандляры. Калі вы жадаеце ведаць, дзе гандляры знаходзяцца, вам па памяці трэба гэта ведаць, глядзець вывескі і арыентавацца. Напрыклад, у нас Андер-Сіті, у яго ёсць квартал магаў, напрыклад. І хутчэй за ўсё там усё будзе звязанае з заклёнамі. Вось. Я што калі зусім не разбіраюся, таму такія нубскія пытанні без праблемаў. Вось. Абсалютна без праблемаў, бо у Warcraft'а ёсць такая, скажем так, пэўны крызіс старой гульні, што кам'юніці можа становіцца занадта зачыненым, і ты не можаш лёгка ўвайсці ў гэтую гульню, табе падаецца, што ўсё складана. Насамрэч, не ўсё так складана, як падаецца. Ось. Давайте я верну аддоны. У бягучай, гэта версія старая, гэта класічная версія 2004 года.
Давайте я тут... Я нейку отключал, мне не вельмі потребно было. Ну ладно, давайте все включим. Есть. Вернулись мои аддоны. Где мой квестик? Вось он загрузился. Вось. Есть бягучая версия, ритейл. Я ее звычайно называю ритейлом, але гэта зараз бягучы аддон война унутры, War Within. На R нейкі сканер? Не, Rare сканер. Усё узгадаў, так. Дзякую вялікі. Гэта сканер элітак паблізу. Яна ў мяне адключана, бо яна яшчэ перашкаджае, ну, на мапе лішняе з'яўляецца, што мне не вельмі патрэбна. Але яна можа выратаваць жыццё. Ён папярэджвае, калі паблізу з вамі элітны монстр, а ў хардкоры у звычайным класіке гэта ты такі, ей, рэдкі моб. А у хардкоры такой, о не, гэта моя штука, якая можа выратаваць мне жыццё, бо я спіною не заўважу, што элітка паблізу. Просто я бачу выгляд падобны да доты, як бы зверху, і там нібыта таксама WoW, а тут амаль ад першай асобы. Аб гэтым. Справа такая, ёсць сам WoW вырас з стратэгіі, з Варкрафта. Варкрафта першага, ёсць цэлая серыя стратэгіі Варкрафта, першая, другая, трэцяя. Першая дота з'яўляецца модам на трэці Warcraft стратэгію. Гэта мод, гэта любительская фанатская мададзелка, якая стала вельмі папулярнай і вырасла ў сваю асабістую гульню. Гэта дота. Вось, і таму на движке Warcraft рабілася дота. World of Warcraft гэта гульня RPG. Гэта літаральна RPG у адчыненым сусвеце. ММО-РПГшка, вось мы зараз знаходзімся ў горадзе Андерсіці. Вось, і у нас цэлы сусвет, які можна даследаваць. І чым далей з кожным там выданнем дадавалася яшчэ розная тэрыторыя, у выніку мапа бягучая вельмі даволі моцна адрозніваецца ад бягучай у той, якой мы зараз карыстаемся. Так. Мы зрабілі квест. У прынцыпе, давайте ляцім назад. Тут іх можна таксама паздаваць. Давайте пойдем. Только журнал. Рецепт смерти. Из вёски Пайрвуд. Я не памятаю, где эта вёска. Мне падаецца, давайте адзначым сабе квесті. Ты уже показываешь. О, не, гэта квест, мы там пойдзем на тэрыторыю адных толькі элітак, блізка да данжа, мы не пойдзем туды, нахрен яго, мы не будем гэтага рабіць. Робім тое, што бяспечна. Так, мы палову ўзроўню, ў прынцыпе, паднялі ўжо. Давайте бярем нашага кажана, паляцелі зноў там же, дзе мы былі. Пасля гэтага будзем вяртацца назад у Калімдор да тэрыторыі оркаў. Так, дзе яно? Не ў той бок бегу. Вось, не, ўсё правильно, бегу. Вось. Увогуле, цалкам рэкамендую для таго, каб пазнаёміцца са сусветам. Я лічу, што вельмі добрая кропка ўвахода гэта трэцяя частка Варкрафта. Зараз ёсць яшчэ перавыданне, рэмастары візуальныя, з'явіліся на первую і другую частку, але яны такія сабе, калі шчыра. Ну, я не гуляў, але я гавару пра тое, што першая, другая частка не зусім сюжэтная. Калі вам цікава канкрэтна сюжэт паглядзець і зразумець, аб чым увогуле гісторыя, галоўная, скажем так, падзеі, якія адбыліся літаральна перад тым, як вось пачаўся World of Warcraft, то трэці Warcraft вам падкажа, распавядзе гісторыю у сінгл-кампанію, якую вы можете зразумець. Плюс на трэці Warcraft да халеры у свой час выходзіла модаў мадыфікацыі. Я зараз не ведаю, ці падтрымліваюцца яны. Вось, свае кастомныя мапы, на якіх можна пабавіць неблага час нават у адзінку. Там хапае мапы, якія разлічаны не на мультыплеер, а на аднаго гульца. Яны каштуюць крыло дракона. Поўны набор, зараз давайте, каб я не слусіў. Поўны набор, я на яго просто заглядаўся апошнім часам. За 40 еўра можна набыць усе тры гульні. Рэмастарнутыя. Так, где оно? Храма Blizzard.
Вот он, і вось он бандл Warcraft Battle Chest. Гэта Warcraft 2 Remastered і Warcraft 3 Reforged яшчэ з новай версіі, там выйшлі 2.0 Reforged для трэцяй часткі. Цалкам 39 евро, 39,99. У Blizzard, звычайна, няма нармальнай палітыкі па рэгіёнах. Ну, бывае, але не так, каб яна моцна змянялася. Ось, таму прыкладна такі жа кошты будзе. Так, гэта як паўнавартасная гульня новая. Ось, але ўсё ж такі гэта не нейкая дурная, якой звычайна у Blizzard, там па 70 па 80 долараў гульня. Чатку дадатково рабіць. Вам патрэбны Blizzard Launcher для гэтага, калі яго няма. Вось з гэтым нічога зрабіць не магу падказаць. Бо ён патрэбны і для World of Warcraft, і для чаго заўгодна ўвогуле блізардскага. Старкрафта другога альбо першага, вам на ўсё гэта патрэбна ў Battle.net чётка. Так. Накладываем на себе бафы. Мы же шаман ўсё ж таки. Не херня нейкая, правильно? Мы зараз по дарозе гэтай пойдзем. О, ты дзе яго знайшоў? Окей. Весело. Друиды бегаюць яшчэ. Ось, так што, ў прынцыпе, я рэкамендаваў бы нават не знаёміцца з World of Warcraft, а ўзяць пагуляць у трэці Warcraft. Ён аднаўлёны візуальна, я думаю, увогуле ідэальна. Але справа не ў тым, што падабаецца вам стратэгія альбо не. Warcraft 3 гэта вельмі такая гульня на мяжы паміж стратэгіяй і RPG, і з сюжэтам, вельмі вялікім націскам на сюжэт. Таму ў гэтым пытанні яна, ну, незвычайна, даволі выключная гульня, даволі часта ўзгадваецца. Вы, як мінімум, чулі мемныя фразы адтуль. Таму што ў персанажа, ну, агучка расейская, яна там у свой час была суперпапулярная. Ось. І фразы гэтыя, калі вы кантралюеце некага персонажа, вы чуеце гэтыя фразы, плюс яшчэ там ёсць схаваныя фразы з Монті Пайтона, амаль у кожнага персонажа. Чым больш вы клікаеце на вашыя войскі, тым больш вы цікавых раз можете даведацца. Ось, там можна даволі заліпнуць толькі націскаючы на вашыя войскі і просто вывучаючы, разглядаючы розныя дэталі. Это вораг 15 ўзроўня. Тут раптоўна, тут былі 11-12, раптоўна зараз 15. Добра, што мы мацней за гэтую тэрыторыю. Мы можам нармальна разваліваць іх. Але яны балючыя ўжо мне. Трэба быць асцярожным. Так, давайте з'едзім яшчэ мяска воўка. Таксама невялічкі баф, але ўсё ж такі. Посах нам дадуць, што мы за шаман без палкі пракляналкі. У мяне, я не памятаю, справа такая, што мне для таго, каб навучыцца карыстацца посахамі, мне трэба пайсці да майстра зброі, які мяне навучыць карыстацца гэтай зброі, калі я ёй не валодаў на момант стварэння персонажа. Ну, то бок, як толькі я стварыў, мне пэўны набор даецца. Набор, звычайна, залежыць ад расы увогуле. І потым мне патрэбна будзе навучыцца карыстацца посахамі. Калі я ўжо вывучыў гэтую здольнасць, мне патрэбіцца пэўны час пакарыстацца посахамі, каб нармальна я мог эфектыўна ім біць. Яно як, ну, падобна як у Скайрыме альбо Моравіндзе. Чым больш ты карыстаешся нейкім прадметам, тым больш тебе здольнасць ім. І яна абмяжоўваецца тваім узроўнем. То бок, зараз я карыстаюся тым, чым я ўмею. Вось, посах, калі я знайду увогуле, наконт таго, адкуль мне яго ўзяць, калі выпадзе з ворага, то цудоўна. Калі можа набуду дзесьці, але зараз пакуль мне і так нармальна, плюс я яшчэ з-за таго, што мы гуляем у хардкор, я не рызыкую браць посахі, бо яны ідуць у две рукі, і я не змагу браць шчыт. Бачыце, у мяне кінжальчык зачараваны і шчыт. Ось, я не жадаю гэтага шчыта пазбаўляцца. Ось, і з посахам гэта будзе немагчыма ўжо. Я не змагу трымаць і шчыт, і адначасова посах. Несем тут шмат трупаў у гэтай самай лодцы. Несем кольцо чалавека Дэлайлы. Тут невялічкая трагедыя у гэтых самых у нежыце, каб, ну, увогуле паглыбіць трошкі ў сусвет. Зараз мы абыдзем зараз небяспечных ворагаў, распавяду. Сільвана, гэта так, яна была рейд-босам у гэтым самым
у Shadowlands на адносна недалёкім выданні. І яна зараз, ось мы зараз вяртаемся, ёсць ритейл, які па тыпу бягучыя падзеі World of Warcraft. А мы зараз вярнуліся ў мінулае, у 2004 год. Пры гэтых падзеях вось зараз андеды, нежыць, з якой мы зараз робім квесты, іх лідарам з'яўляецца вось гэтая Сільвана, ветракрылая, Сільвана Віндранер. Ну, яна ветракрылая на расійскую пераклалі, але яна Віндранер, бягучая з ветрам. Вось. Яна лідар, яна сама Банши, каралева Банши. І яна знаходзіцца, яна наш лідар, ну, не наш лідар, яна лідар фракцыі нежыці. І гэтай тэрыторыі, скажем так. У нежыці ўвогуле трагічная даволі гісторыя. Так, паспрабую не спойлерыць Warcraft 3, але агульна нежыць гэта людзі, ну, як зразумела. Гэта нежыць, якая пазбавілася ад кантроля над сабой, то бок іх паднялі як проста бездумных зомбі, але ў іх было, ну, просто падавілі іх волю. У пэўны момант яны змаглі вырвацца з-пад гэтага кантролю, гэта ўжо чаму як гэта спойлеры да там дапаўнення для 3-го Warcraft'а. Вось, яны вырваліся з-пад гэтага кантролю, але кім яны засталіся? У іх трошкі праблема самаідэнтыфікацыі. Яны ўжо не людзі. Яны памятаюць, што і было пры іх жыцці. Але для іх жа блізкіх людзей яны монстры. І большасць з гэтых людзей, гэтых нежыці, іх пакінулі іх жа блізкія. Альбо да смерці, альбо пасля смерці. Таму што тут была чума на гэтай тэрыторыі, знішчаючая ўсё амаль. Вось, і ў нежыці зараз трошкі, у любой нежыці тут крызіс самаідэнтыфікацыі, бо яны называюць сябе сваімі імёнамі пры жыцці, і пры гэтым не ведаюць, што рабіць са сваім пасля смерцю, скажем так. Іх такая вось сумненькая гісторыя. Некаторыя з іх шукаюць, напрыклад, рэшткі свайго мінулага жыцця, альбо блізкіх ім людзей, спрабуюць вызначыць, ці памёрлі яны таксама, таму што калі памёрлі, ці падняліся яны з мёртвых, як яны. Ось гэта такая справа. Так, апатэкарыю Ренфералу таксама патрэбна яшчэ нейкія для зелляў. Я думаю, мы новага квесту тут браць яго не будзем. 16-17 ўзровень пайшлі квесты, давайте не будзем рызыкаваць. У мяне ёсць квест на 14 ўзровень на гэтай тэрыторыі, і мы яго зробім і пойдзем адсюль нахрен, бо я не жадаю дадатковых рызыкаў. Так, мы можем... Давайте по дороге пойдем. Там можно скоротить, вот там, где... не, яны до кажанов полетели. Я думал, яны пролезут там. Вось. А Сільвана наконт босса. Так, у Shadowlands яна з'яўляецца боссом. Увогуле... У Shadowlands. Так, можа яна яшчэ... Не, я памятаю толькі адзін рейд з ёю, як боссом. Можа, дзесьці ўзнікала, але не вельмі значна. Вось, яна увогуле... Там пэўныя, зноў жа, падзеі, і яна становіцца ворагам, але часова, скажем так. Па сюжэце яна потым зноў вярнулася. Яна зараз выкупляе свае грахі, якія нарабіла яшчэ там у адной падзеі. Я зараз просто спрабую пазбягаць спойлераў, але ж гэта такія мажорныя спойлеры для цэлых аддонаў. Так вось там бойка выглядала нібы від зверху, ці просто можна камеру так... Камеру так. У мяне на жаль, у класікі камера даволі блізка знаходзіцца, то бок вось так. Але ў рэйдах людзі звычайна камеру аддаляюць максімальна далёка, і ў рэтэйле яе можна яшчэ па тыпу амаль у 2 разы аддаліць. І таму яна ператвараецца трошкі ў стратэгію па выглядзе. У рэйдзе занадта шмат чаго адбываецца, і трэба бачыць вялікую тэрыторыю, таму камеры звычайна людзі адводзяць назад, далёка. Я так сам раблю, так што нічога дзіўнага. Некаторыя спецыяльна нават гэтага ім не хапае, яны бяруць яшчэ ставяць аддоны, якія разлучваюць камеру і яшчэ далей адводзяць. Ось, каб яшчэ больш бачыць тэрыторыю. Бо там ужо атрымліваецца такая справа, што у рэйдзе, ну, чым цікавы рэйды для тых, хто ніколі не быў у рэйдах. Гэта бойка супраць босса, у якім удзельнічае шмат людзей, то бок, напрыклад, ну, ад 10 до 30, ну, скажем так, усярэдненыя 20, так? То бок, гэта бойка 20 людзей супраць аднаго босса, у якой разлічваецца, што ўсе робяць пэўныя рэчы. То бок,
Калі вы, напрыклад, у Dark Souls змагаецеся альбо ў любой гульне адзін на адзін з босам, і гэта можа быць складана і патрабуе ад вас нейкай пэўнай канцэнтрацыі і стратэгіі, ведання таго, што можа босс. Вось, то уявіце сабе, калі гэта робіць 20 чалавек. У кожнага ёсць, скажем так, тое, чым яны займаюцца, і не ўсе могуць рабіць усё, бо некаторыя заняты, некаторым клас не вельмі дазваляе гэта рабіць, і гэтак далей. Гэта ператвараецца ў такі танец, у якім усе павінны ведаць свае крокі, і вы атрымліваеце цалкам, скажем так, стратэгічна прадуманую зладжаную каманду, якая разам спрабуе зрабіць пэўнае дзеянне. У гэтым сам факт выканання такога нейкай складанасці вялікай колькасцю людзей звычайна ўжо выглядае даволі прыемна. О, не-не-не, у меня там, блин, за каном меня херачить. Запаволі у нас. Отчапись от меня. Так, мы сюда пришли з гэтымі даларанцамі не змагацца, мы прыйшлі знайсці там пэўны прадмет, куфар нейкі. Я шукаю его зараз. Давайте обойдем их. Може у палатки гэтай? Давайте бліжэй подойду. Зараз трэба падрыхтавацца, каб бегчы, калі што. Я не думала, што настолькі шмат народу трэба. А зараз раней было абавязкова 20 чалавек. Потым яны знізілі так, каб магчыма было 10 чалавек. Увогуле колькасць людзей залежыць... Там ёсць нюансы, карацей. Але глобальна ад 10 до 30. Вось. Зараз бягучыя рэйды, сучасныя рэйды, зроблены з аўтабалансам. То бок, чым больш у вас людзей, тым больш у боса здароўя, тым больш у яго розныя здольнасці, напрыклад, могуць пашырацца. Напрыклад, калі дагэтуль ён кідаў там 2 фаербола, то ён будзе кідаць 3 фаербола, напрыклад, такое. І гэтая колькасць будзе змяняцца ад складанасці. Ад складанасці, ад колькасці людзей. Плюс яшчэ ёсць складанасці. То бок, ёсць рэйды нармальнага, гераічнага і міфічнага ўзроўняў. Ось. Ёсць, я забываюся заўсёды на LFR, Looking for Raid, самы просты рэйд. Лёгкі, карацей, рэйд. Для тых, каб людзі, якія ждаць проста пабачыць, як рэйды, сюжэтна, скажем так, паглядзець рэйды, без неабходнасці моцна замарочвацца, гэта рэйды вось для вас. Калі вы не здольны знайсці сабе там 23 чалавек, з вами будуць гуляць рандомныя людзі, яны будуць спрабаваць нешта рабіць, і кожны раз, калі вы будзеце не перамагаць боса, на ўвесь рэйд будзе накладвацца баф, які будзе падвышаць моц усяго рэйда. І раней ці пазней ваш, неважна наколькі слабы рэйд, адолее гэтага боса. У выніку вы можете ўсё роўно пазнаёміцца з рэйдамі, нават калі вы не здольны там сабраць столькі людзей. Ось. Ну і справа яшчэ такая. Рэйды, калі высокая складанасць ідзе, то людзям патрэбна, скажем так, вучыцца, як перамагаць гэтага боса. Гэта літаральна Dark Souls у пэўным сэнсе, што вы прыходзіце і вы херачыце боса, пакуль вы не навучыцеся, як яго забіваць. Але гэта вучыцца не толькі адзін чалавек, а гэта вучыцца увесь ваш рэйд, усе людзі, і вучыцца таму, што яны павінны рабіць і калі. Ось, і пакуль усе добра не выканаюць сваю справу, у вас не атрымаецца, і ў гэтым ёсць свая прыгажосць. Скажем так, за гэтага людзі і робяць рэйды, ладзяць, і плюс яшчэ ёсць, скажем так, адчуванне сваёй магутнасці і зладжаных дзеянняў усей каманды. Як і любая камандная праца. Так, мы ідзем назад, мы квест зрабілі, нам толькі гэты куфар было сабраць. Я не збіраюся там больш яшчэ рызыкаваць штосьці альбо квесты якія рабіць. Зараз ляцім назад у степі оркаўскія. Ну, як яны не оркаўскія, яны так-то ўвогуле самі па сабе існавалі да таго, як оркі ўвогуле з'явіліся ў гэтым сусвеце. Вось, оркі тут ўвогуле не з гэтай планеты яны. Касмічныя падарожнікі. Ось, у гэтай степі мы і накіруемся зараз. У нас там ёсць трошкі парабіць. З цэнтаўрамі паразбірацца. Не грыбы? Не-не-не, яны не грыбы. Яны гэта параджэнні гэтага, як гэта патлумачыць так. Мясцовыя оркі гэта жыхары іншай планеты, якіх спакусілі дэманы, і яны касмічныя дэманы.
І ў выніку, дзякуючы тэхналогіі, партальнай тэхналогіі, адправілі гэтых оркаў на гэтую планету, каб заваяваць яе для гэтых дэманаў. План амаль атрымаўся, і даволі няблага ў оркаў даволі доўга гэта атрымлівалася, але ў пэўны момант яны прайгралі даволі моцна альянсу, за што альянс вельмі утульна пасадзіў іх канцлагера і трымаў іх у рэзервацыях даволі пакаленнямі. Вось. Оркі ўжо пазбавіліся ад кантролю ад дэманаў, але ўсё ж такі засталіся ў сваіх рэзервацыях. Потым яны прарываліся з гэтых рэзервацый, і гэта ўжо падзеі 3-го Варкрафта пачынаюцца тут. Ось так вось. Кароткая вам гісторыя оркаў у гэтым самым у Варкрафте. Так, скончваем гэты квест. Новы не бярэм. Аналіст, так. Можна аднесці. Не, нормально, тут ёсць квест просто у гэтай аднесці. У горад. Інфармацыю, тое, што мы даведаліся. Так. Зноў жа ёсць яшчэ адзін квест просто пагаварыць. Цудоўна. Гэтыя два чалавекі не могуць паміж сабою, бачыце, я тут сюды збегаў і туды збегаў. Гэтыя два чалавекі не могуць паміж сабою вырашыць нешта, таму я павінен прыбегчы ад аднаго да другога. Так, гэта мы ўжо рабіць не будзем, бо яно патрабуе ад нас пабегчы і там ваяваць. Ляцім на кажане ў Андерсіці, у падгорад. Перадаем у соль. Там літаральна у гэтым размове ў іх там патрэбна словы перадаць ад аднаго да іншаму. Яны спрабуюць зразумець, што Даларан гэта, скажем так, гільдыя магаў, калі вельмі коротка. Гэта цэлы горад магаў, які быў непадалёку тут. Вось. І яны спрабуюць зараз гэтыя два андэда зразумець, навошта яны прыпёрліся на гэтую тэрыторыю. Гэтая тэрыторыя знішчаная чумою. Як вы бачыце, тут закінутыя амбары, палі, усё ў заняпадзе такім жорсткім. Вось, яны спрабуюць зразумець, якога чорта даларанцы прыпёрліся сюды, навошта тут гэтая магія. Таму што яны чамусьці тут з'явіліся, раней іх тут не было. Ну, даволі даўно. Яны нешта спрабуюць вызначыць. У нас амаль узровень. Амаль 17. Стары класік, ён вельмі павольненькі у шмат у чым. То бок у мяне зараз ёсць час памеркаваць з вамі штосьці, калі я просто пераключуся на ритейл. І як толькі я пачынаю любы контент, у мяне няма секунды вольнай. Гэта літаральна экшн RPG хутчэй, больш, чым RPG. Ну, экшн такія канкрэтныя. Калі ў цябе шмат магчымасцяў, якімі ты бясконца закідваеш, штосьці робіш кожнае, паўсекунды ты нешта робіш. Ось, тут можна трошки расслабіцца. Не паміж атакамі некаторымі ідзе па пару секунд, і вам не тое, каб ёсць што рабіць у гэты момент. Так. У прынцыпе, усё, мне падаецца, мне патрэбна камусьці... У мяне ж быў квест перадаць камусьці тут, не? Гэта... Так, зразумеў. Тут прадмет перадаць якраз таки туды, куды я накіроўваюся. Добра, давайте... Я не памятаю, дзе тут выхад. Нам патрэбна да дырыжабля выбірацца з-пад горада і адпраўляцца у степі. Так, асцярожна. Зараз самы злосны босс. Гэта ліфт, які забівае шмат людзей. Мы все сабраліся, падрыхтаваліся. Гэта элеватор-босс, гэта самы злосны тут забойца. Чакаем, пакуль ліфт прыедзе. Оп, адолелі, усё нормально. Мы живыя. Так, выхад у гэты напрамак. Я гаварыў пра 3-й Warcraft.
Вось гэтая штука, вось гэтая заля, яна была у, по-моему, як мінімум адной кат-сцэне у трэцім Варкрафце. Вось гэта вельмі прыемна бачыць гэтыя дэталі. Мне падаецца, яна яшчэ ўзнікала раней дзесьці, ну, па тыпу у тым жа трэцім Варкрафце, але я не ўпэўнены да канца. Бо вельмі падобна на яшчэ... не, яно там Савет Даларана быў, Рада Даларана. Ну, значыць, толькі ў адной кат-сцэне ёсць. І вось гэтае месца таксама. Вось гэтае. Увесь гэты праход, ён ёсць у кат-сцэне. Артас вяртаецца дадому. Разам са звонам. Мы выбираемся зараз тэрыторыю нежыці, зараз адправімся на тэрыторыю пясочка, там літаральна будзе пясок і степі і жывёлкі. У вельмі сонечную тэрыторыю. Пакуль яшчэ час не занадта позны на сервере, таму гэта значыць, што сонейка там яшчэ будзе. Мне падаецца, наш уляцеў толькі што, я мог прапусціць яго. Ну, чалавек адпачывае. Не паспеў на маршрутку. Так, без мяне уехала. Трэба было адразу білет набываць і прыязджаць раней. Ну, чакаем тады. Я думаю, наконт вось гэтага стрыма з размовамі наконт ДНД і ўвогуле свайго там нейкіх ведаў, там тое, што падзяліцца, распавесці пра тое, для тых людзей, каму цікава, але ніколі не мог далучыцца, альбо тых, хто ўжо шмат гуляе, я паспрабую зачапіць шмат, не канцэнтруючыся вельмі глыбока на кожнай з тэм, бо тэм да халеры, гэта бясконца, гэта літаральна гадзіны, гэта дні размоваў наконт ДНД, гэта поўны YouTube гэтага. Але я лічу, што ў Ютуба ёсць адзіная праблема, таму што залетаюць відосы, якія гавораць, чапляюцца за нейкую маленькую дэталю ДНД, а не спрабуюць ахапіць хоць трошкі агулам, то бок яны вось па тыпу кожны відос спрабуе распавесці нейкую маленечкую дэтальку пра гэтую гульню. Напрыклад, канкрэтна які-небудзь момант чапляецца, не спрабуе ўзяць з-за таго, што гэта складаная рэч, і складана ахапіць, і амаль немагчыма ахапіць. Вось, але я думаю, што ўсё ж такі не хапае нейкага таго, што на гэтую рэч трэба глядзець з розных бакоў, гэта складана. Я вось думаю, такі стрым зладзіць. Справа з ім, тое, што мне патрэбна падрыхтоўка, то бок той жа WoW запусціць, гэта зусім невялічкая праблема. Вось. А падрыхтаваць такое, я думаю, я зраблю. Ім зладжу яго хутчэй за ўсё не ў звычайны будні дзень, а ў выходныя. Мінус для ДНД на Ютубе, яго няма на беларускай. Мне падаецца, я зараз магу прыдумваць, але мне падаецца, я бачу нейкія каналы, які трошкі там 2-3 відосы, як мінімум на беларускай робіць па ДНД. У асноўным пра базавыя правілы. То бок чалавек распавядае пра правілы. А прыкладаць ДНД не ў правілах. Вось, і ў мяне ў гэтым канфлікт трошкі, таму што людзей, якія жадаюць пазнаёміцца з гульнёй, яны упіраюцца ў першую чаргу, ім пачынаюцца, людзі адразу гавораць, вам патрэбны правілы. Вось. А справа ў тым, што яны вам патрэбны, але ў той жа момант не. Вось. Такая вось іранічная сітуацыя атрымліваецца, што вам гавораць пра правілы, якіх там да халеры сторонак, якія вам патрэбна вывучыць, патрэбна ведаць, і толькі потым увогуле задавацца пытаннямі далей. Але ж насамрэч шмат хто нават не жадае пачынаць чытаць гэтыя правілы, калі не ведаюць, а што мяне чакае потым. Таму што правілы яны для ДНД гэта выключна, скажем так, інструмент у пэўным сэнсе. Правілы гэта не самае галоўнае, дзеля чаго людзі гуляюць. Людзі гуляюць у ДНД не дзеля правілаў ДНД. Справа ўвогуле не ў гэтым. І вось гэта, мне падаецца, амаль ніхто нармальна не тлумачыць. Ось. Ты, хто ўжо ў хобі, у іх няма такога пытання. Яны не задаюцца гэтым проста. Ось. І я думаю, такі стрым зладзіць не на звычайны свой будні дзень. Я думаю, зладзіць яго на выходны.
каб не быць абмежаваным альбо ну і па часе і не спяшацца нікуды, таму што хутчэй за ўсё я нават і палову не распавяду таго, што думаю. Я думаю зладзіць яго ў суботу, але не ў гэту суботу, а ў наступную, на наступным тыдню. Гэта прыкладна пакуль час, пра які я гавару. Я просто думаў, што ў мяне ёсць ідэі, я думаю зрабіць сабе чек-ліст, які чаго я жадаю распавесці і з якіх бакоў, таму што у мяне ёсць свая нейкая пэўная сістэма, як я магу гэта патлумачыць усё. І пры гэтым я не жадаю згубіць, каб людзі, якія незнаёмыя з гульнёй, каб яны згубіліся, скажем так. Я думаю такое зладзіць і дзесьці людзі скідваюцца, паглядзіце. Оп, яшчэ пайшоў. Не, больш не рызыкуючых няма. Тут калі што, адсюль калі я з гэтага дырыжабля ўпасці, з яго не разбіцца, ну амаль немагчыма разбіцца, але магчыма ўсё ж такі. І шмат хто не рызыкуе нават скакаць туды ўніз. Ось, за падразумелай нагодзе. Нагадваю, мы гуляем у хардкора, гэта значыць, што як толькі персонаж памірае, ён памірае зусім. Ось. Гэта шмат, ну, трэба вельмі стратэгічна падыходзіць да таго, што вы робіце і куды вы ідзеце і што вы сабой бярэце, якія прадметы, які вы клас, і вось гэта ўсё ўлічваць. Пры гэтым гульня нікуды не спяшаецца. Вам не абавязкова гэта вырашаць у секунды. Можа атрымаецца гульню арганізаваць? Гульню з гульнёй якая справа? Любая арганізацыя ДНД для прагляду, скажем так, гэта зусім іншая справа ад таго, каб як гэта? Каб любое ДНД, якое мае на ўвазе падрыхтоўку да нейкага, скажем так, паказвання, яно іншая гульня ўжо будзе вельмі адрознівацца ад таго, што вы можете атрымаць у сябе за сталом. Каб так патлумачыць вам. Глядзіце, ДНД гэта даволі персанальная рэч. Кожны стол рыхтуецца пад групу гульцоў. Гульня не рыхтуецца на нейкую абстрактную. Гэта не World of Warcraft, гэта не Baldur's Gate нават. Гэта гульня, калі ёсць гульні, якія робяцца пад масавую аўдыторыю, то вось уявіце сабе гульню, якая робіцца спецыяльна для вас, вось спецыяльна для вас, той фантазіі, якая вам падабаецца. І канкрэтна гэтаму сталу падабаецца. У вас за сталом сядзіць 4 чалавекі, 4-5 чалавек, можа больш, якім падабаецца пэўная рэч. І ім гэта важна вельмі для іх. Гэта вельмі утульная рэч. Гэта вельмі, скажем так, асабістая рэч для кожнага гульца. Яны дзеляцца тым, што ім падабаецца, што ім не падабаецца, як яны адчуваюць сябе як персонаж. Гэта вельмі раскрывае, расслабляе людзей і эмацыйна, і увогуле ў гульнявым сэнсе. Людзі трошкі даведваюцца праз гульню, могуць даведацца некаторыя рэчы пра сябе, пра якіх яны ў сябе ўнутры не ведалі. Калі вы рыхтуеце гульню на паказванне камусьці, гэта вы разлічваеце, каб гэта спадабалася не толькі сталу, гэтаму абмежаванаму, гэтым 4-5, усяго 4-5 людзям, толькі для іх. Вось. Вы разлічваеце, каб гэта спадабалася яшчэ людзям, якія будуць глядзець. І гэта ўжо іншая гульня. І з гэтым нічога не зрабіць. Ну, з гэтым проста немагчыма штосьці зрабіць. Таму арганізаваць гульню па ДНД магчыма, так, але гэта іншая гульня ўжо атрымліваецца. І не тое, каб яна там была лепей, альбо горш, яна іншая. І той вось гэты, ведаеце, атрымліваецца ДНД Шрёдінгера, якое пакуль ты за ім не назіраеш, яно мае любы розны выгляд, і толькі ў той момант, калі вы на яго глядзіце, яно становіцца пэўнага кшталту. Вось такая вось херня з гульнёй атрымліваецца, таму складана. Я не супраць арганізаваць. Трэба шукаць людзей, ну, тэхнічна гэта магчыма. Трэба арганізаваць людзей, трэба навучыць іх платформе, навучыць гульне перад гэтым, калі людзі ніколі не гулялі. Хаця бы базава, на базавым узроўні, каб зрабіць гэта, альбо абраць толькі тыя механікі ў гульне, якія не будуць складаць праблемы для людзей. Плюс даведацца у гэтых людзей, што яны любяць, што ім падабаецца, што не. Не ўсе людзі ведаюць, якія яны гульцы. Калі ім падаецца, што яны, ну, я сутыкаўся з такім, што не ўсе людзі задумваюцца, што ім падабаецца ў гульне. Ім падабаецца гуляць во штосьці, але не могуць патлумачыць, што. Яны могуць сказаць, што гэта гульня прыгожая. Але падабаецца, яны думаюць, што яна падабаецца ім, таму што яна прыгожая, але яна ім падабаецца не з-за гэтага. Вось такая вось канфліктны ёсць моманты ва ўсім гэтым. Так, мы 16 ўзровень, мы даволі моцныя. Я прапаную, у нас ёсць тут адзначка невялічкая. Прабяжымся туды
Яна прывядзе нас у степі, і ў степях я вось тут калі мы квест зробім, нам патрэбна будзе невялічкую таблічку знішчыць на вяршыні гары. Нічога не нагадвае, так? Вось, нам там на мой узровень плюс-мінус бяспечна, але можа дрэнна ўсё трымацца. Давайте паспрабуем гэта зрабіць. Я пайду зараз за гэтай таблічкай, возьму яе і аднясу на вяршыню гары і там знішчу. Калі што, я зараз не кантралюю нічога. Я паставіў аўтабег, і ў мяне 2 рукі вольныя. Каб вы разумелі, наколькі я нікуды не спяшаюся. Так, у нас там нікога варожага няма. Зараз я пайшоў трошкі па колу, таму што там ёсць каньён, які я зараз абыходжу. Яго не вельмі бачна, бо ён там за камянямі трошкі схаваны. Вось яго вось гэтыя незразумелыя камяні вось тут, яны вядуць уніз, можна праваліцца ўніз у каньён. Вось, з грамавымі яшчурамі. І вось я туды не вельмі жадаю. Я абыходжу зараз гэтае месца. Вось той масток, бачыце? Вось туды нам патрэбна. Ідзем. Амаль дабеглі ўжо. Ось. Стрым будзе прыкладна такі, гэта не 100, ну, як уже гаварыў, стрым па ДНД не 100% рэч на наступную суботу. Гэта субота праз 1,5 тыдня, амаль 2 тыдні да яе. А гэта пакуль арыентуюся туды, бо калі не паспею падрыхтаваць, то у прынцыпе я не вельмі бачу сэнса ладзіць такі стрым. Ён будзе даволі эксперыментальны, таму што гэта калі гэты стрым больш размоўны, так, то там увогуле сэнс яго цалкам размоўны стрым. І гэта не зусім мой звычайны фармат, я такое звычайна не ладжу. Я яшчэ не знаёмы з гэтым. Звычайна у гульнях шмат чаго адбываецца, я толькі не паспяваю сачыць, напрыклад, за чаткай альбо за гульнёй. Плюс яшчэ трэба думаць аб тым, што перакласці, і аб тым, што будзе якія падзеі. І неяк яшчэ пакінуць месца для сваіх асабістых пачуццёў і гульні самой, каб за ёй не толькі сачыць, разумець, што адбываецца, а яшчэ і сваё меркаванне нейкае ствараць аб ёй. Так, вось гэты хлопча. Камяні дэманаў бярэм, трэба знішчаць. Забралі? Ёсць. Чакайце-ка. У сэнсе. Алтар агня. А мне падавалася, што гэта квест на час. Не? Чаму ён не адзначаны з часам? Не падае... вось гэта можа там трэба выкарыстаць. У кішэньку кладзе. Я вось не магу зразумець. Ён у мяне ёсць, так? Я ўжо ўзяў. Вось ён ёсць. Так, добра. Трошки квест, ну, візуальна паказваецца. Давайте я перезагружу інтэрфейс, можа, аддон мяне просто падманвае. Зараз. Няхай аддон... Не, аддон паказвае ўсё яшчэ тое ж самае. Ён паказвае мне сюды, але мне патрэбна на самую вось на гару вось сюды аднесці. Ну ладно, у любому выпадку я ведаю, куды ісці. Конспект по астраномии? У сэнсе? Мы, это самое, камень, які называется насенне дэмана. Мы его спрабуем аднесці на алтар агня на вяршыну невялічкай тут гары ёсць у сцепях.
туды топаем. Гэта ворагі ўжо... А, гэта ўжо ворагі майго ўзроўня. Вы ведаеце, што мы зараз пойдзем па краху грындзіць? Бо з-за таго, што яны майго ўзроўня, мае сэнс іх забіваць. Бо нам досыць жа патрэбна, правильно? Мы тут дзеля гэтага? Любая кропачка, так. Лекцыя па сусветах. А, так, пардон, я трошкі прапусціў гэтую фразу, бо квестам быў заняты і выпаў. Зразумеў зараз. Лекцыя па сусветах. Ну, там лекцыя па сусвеце, гэта была літаральна ў гульне, убудаваная, і калі шчыра, ведаеце, з гэтым самым гаворка пра The Longest Journey, для тых, хто не ведае, быў момант, калі у гульне ты садзішся і табе вось зараз, яна гульня старая, яшчэ стары квест, і гульня такая: сядай сюды, хлопча, мне на каленкі, я зараз табе распавяду, у бліжэйшыя 20-30 хвілін я табе толькі экспазіцыі накідваць буду. Вось, зараз табе уся гісторыя, там, хто з кім, куды, як сусвет гэты ствараўся. Я, гульня, цябе не адпушчу, я табе адпачыць не дам. Я буду зараз табе толькі распавядаць гэты самы. А, па Сігілу была? А, сур'ёзна, так, да, так, я забыўся трошкі. Блін, сапраўды так было. Я ўжо забыўся на яго. Вось. І у The Longest Journey было такі момант, табе гульня просто накідвае. І мне падабаецца The Longest Journey, мне падабаецца Dreamfall The Longest Journey, але мне падаецца яшчэ ў пэўны момант, і я лаўлю сябе на думцы, што стваральнікі The Longest Journey, яны такія: у нас ёсць ачмурэнейшы сусвет, мы яго прадумалі, он нам сніцца ўжо нахрен, нам патрэбна яго неяк перадаць у гульню, мы не тое, каб моцна ствараем гісторыі і на гэтым канцэнтруемся. Мы жадаем паказаць людзям наш сусвет. Нам падабаецца вельмі наш сусвет, мы жадаем паказаць гэты сусвет. Мы не спрабуем зрабіць больш нічога, акрамя гэтага ў асноўным. І вось на гэтым яны канцэнтруюцца. Вось бачыце, вось туды наверх нам і патрэбна. Я не праблытаў. Так, гэта яна, вось туды, на самы верх нам патрэбна. Па Сігілу так. Сігіл, я ў той момант прачытаў кнігу, гэта ДНДшная кніга. Сігіл гэта горад дзвярэй, горад парталаў, які знаходзіцца ў цэнтры ўсяго сусвета, мульцісусвета. Ён у цэнтры ўсяго, і адначасова ён нідзе. Ён згублены горад. Вось. І мы гулялі тады ў Planescape Torment, у якім было... Асноўныя падзеі адбываліся ў гэтым горадзе, і гэты сусвет, і гэты горад, ён трохі тэхнічна. Ён заўсёды знаходзіцца ў любым сусвеце па ДНД. Ну, ён па-за межамі сусветаў. Вось, туды можна трапіць адразу адусюль, і амаль немагчыма трапіць. Яго яшчэ называюць горадам-клеткай. Вось, тады быў стрым, я распавядаў трошкі пра горад Сігіл і пра фракцыі ў ім, таму што там вельмі, скажам так, філасофскія фракцыі ў сваім сэнсе. Гэта незвычайная вам... не ведаю, па расам размеркаваныя фракцыі, напрыклад, там оркі і людзі, напрыклад, альбо нешта такое. Я Warcraft зараз на цябе гляджу. Вось. Гэта... Я чуў гук. Хто ў нас нябачнасць уйшоў? Добра, дзіўна. Тут нехта падымаўся тут наверх. Вось. Я тады распавядаў прыкладна пра фракцыю Сігіла, што ў ім адбываецца, якія ёсць раёны, таму што там вельмі што-што, а Сігіл не з'яўляецца вашай звычайнай фантазіяй. Таму што нават мэты і розныя матывацыі фракцыі, яны вельмі адрозніваюцца ад таго, што вы можете ў звычайным фантазі сустрэць. Вельмі выключна ў сваім сэнсе і ідэя, і месца. Так, мы на самом версе. Тут элітка ёсць, звычайна. Нам можа зараз не пашчасці, калі гэта элітка там знаходзіцца, мы нахрен просто не ідзем, мы не робім гэты квест, мы пойдзем чым-небудзь яшчэ займемся. Так. Я не пролезу тут, так? Не пролезу, добра. Яны 12-13 ўзроўня, гэта не павінна быць праблема вялікая, але ж іх тут шмат. Калі нам не пашчасціць, мы нападзем на адразу шмат.
Кабзаном тут будзе. Так. Заходзім у гэтую пячорку. Вось гэтая элітка. Расоріан. Не дай бог, зараз яна з'явіцца зноў. Ён памёр? Ёсць. Разабраліся. Усё. Знішчылі. Ён там дэман невялічкі, ну, элітны. Ёсць 15-го ўзроўня, рэдкі, але не хапала мне з рэдкімі змагацца, калі тут навокал столькі ворагаў. А насамрэч Сігіл такая багатая тэма, дзіўна, што ім адбываецца толькі адна камп'ютарная гульня. Я згодны, але гэта ў той же самы момант, гэта вельмі складаны горад для таго, каб людзей укінуць у яго. То бок, сеттинг Planescape, ён даволі папулярны, але ён вельмі нестандартная фэнтэзі. Гэта фэнтэзі, у якім арганізаваць, скажем так, зразумелую для звычайнага, ну, скажем так, як говорю, звычайнага чалавека, але насамрэч маю на ўвазе для звыклага да фэнтэзі чалавека, нават яму не вельмі звычна паглыбіцца ў яе. То бок, калі ты ствараеш нешта, нейкі контент па Сігілу, яго, ну, складана ствараць, чым на невялічкую групоўку людзей. Бо я ўпэўнены, што шмат якіх гульцоў, нават у ДНД, ім не будзе цікава тэма Сігіла. Я трымаю тэму Сігіла як паралельную сваім кампаніям ДНДшным, як такі дадатковы контент, скажем так. То бок, гэта кампанія не кампанія, гэта ваншоты, гэта дадатковы нейкія мелкія гульні, які мы праводзім, і яны проста распавядаюць нейкія кароткія, можа, гісторыі, альбо гісторыі, якія неважна, ці працягнуцца яны альбо не, то бок яны не маюць ніякага ўплыва на галоўны сюжэт альбо нешта такое. То бок, гэта такія разовыя рэчы, таму што ён занадта незвычайны. Вось. З-за таго, што ўсё ў шэрай зоне, скажем так. У Сігіле ўсё шэрае. Няма добрых, злых, а пры гэтым усе злыя і ўсе добрыя. Усё на кантрасце. Ты не ведаеш, скажем так, групоўкі, якія ты бы уявіў сабе, што яны бы сябравалі, можа быць, у іншым выпадку. Яны не сябруюць. Ну, там ёсць, скажем так, не, з групоўкамі я неправільна сказаў, насамрэч, складана, гэта я неправільную рэч гаварыў. Вось, ёсць свае тонкія моманты. Вось. Зноў жа, простая гісторыя ёсць, насамрэч, гэта мой пункт наконт таго, як вадзіць гульні па ДНД, а гульня павінна быць зразумелай. Гульня павінна быць лёгкай для, скажем так, прасоўвання. Яна не чым складаней гульня, гэта не значыць, што яна лепей. Калі ў гульне да халеры ўсяго, гэта не значыць, што гэта добра. Гэта можа, ты адкідваеш пэўную колькасць гульцоў, усе гульцоў, якія не зацікаўлены альбо не могуць зацікавіцца ў пэўны момант. Яны не могуць утрымліваць увагу на гульне, таму што яны, у іх ёсць яшчэ шмат сваіх спраў, напрыклад. Вось, і калі ты прапануеш занадта складаныя канцэпцыі і плюс змяшаныя, гэта проста заблытвае чалавека. Ён можа агулам, яму можа ідэя спадабацца, але пры гэтым ён будзе не разумець, што, ну, нейкую, скажем так, прызямлёная гісторыя для яго можа быць больш бліжэй, чым нейкая абстрактная барацьба паміж сіламі, якія нават паміж канцэпцыяй. Таму што Сігіл гэта канфлікт канцэпцый, мірапоглядаў. Мірапоглядаў аб тым, чым з'яўляецца сусвет. Канфлікт сусвета, скажем так, унутры сябе. Калі бы можна было бы уявіць, скажем так, фантазійныя гісторыі ўвогуле сусветы як нейкую, як істоты, то Сігіл быў бы, ведаеце, унутраны канфлікт персонажа, вось чым бы яно з'яўлялася. Яно бы не з'яўлялася, напрыклад, нават гісторыяй навокал. Яно было бы, уявіце сабе гісторыю, вось, гэта самае, як ён. Ёсць розныя дэтэктыўныя гісторыі, а ёсць дыска-элізіум, калі галоўны канфлікт з'яўляецца ў галаве персонажа. І гэта транслюецца на ўсё. Сігіл вось гэта. Гэта кавалкі разломанага, што цалкам складае адзінае цэлае. Вось. Такое стварыць патрэбна яшчэ паспрабаваць, каб на аснове гэтага зрабіць нейкую гісторыю. Так. Раптары там нешта крадуць срэбра, 18 ўзроўнікавыя, давайте пакуль не браць яго.
У нас ёсць. О, давайте возьмем квест, які накіруе нас у Тандерблав. Вельмі прыгожае месца Таурэнаў, сталіца Таурэнаў. Я там яшчэ не быў за гэтага персонажа. Давайте туды прабежымся. Гэта будзе, хутчэй, мы зараз... Окей. Інтэлект, моц, інтэлект. Які прадмет-то ўзяць-то? А мне патрэбна сіла настолькі, наколькі яно... Я броню губляю. Мы накіруемся зараз у Тандерблав. Гэта квест на час. Праз трошкі небяспечную тэрыторыю, але наша мэта не забіваць кагосьці, а просто прабегчы міма усяго. Узялі споры, якія нам трэба прынесці. Бярэм яшчэ адзін квест, які туды жа па дарозе будзе. Мы яго можам выканаць, пакуль будзем проста бегчы. І гэта будзе невялічкі забег. Па дарозе можа яшчэ што-небудзь забудзем. Так, згублены убойцы. Знайсці... Вось гэта ёсць орк Манкрик. Там была бойка на напад, по-моему, мне падаецца, цэнтаўраў, альбо... не, гэтых самых. Квилбор, я забыў, як ігла скуры. Вось. Напад ігла скураў быў, і ён шукае, дзе яго жонка. Ён яшчэ не ведае, што яго жонка памёрла. Мы зараз гэта даведаемся. Давайте возьмем яго квест адразу, няхай будзе займаць месца у нас. Мы накіруемся зараз на поўдзень, і нам па сцепі далёка даволі бегчы, потым мы згарнем на тэрыторыю Таурэнаў. Это такія каровападобныя істоты. Гуманоідныя. Задача, ну там квестаў цалкам у асноўным для таго, каб ты даведаўся, прыйшоў у Тандерблав хаця бы раз. Плюс яшчэ ён гэты квест, у якім цябе ты працягваеш, скажем так, па тэрыторыям. То бок гэта квесты на падарожжа. Там чалавек займаецца гэта undead, зноў жа нежыць, якая на гэтай тэрыторыі знаходзіцца. Ён робіць даследаванне ўжо тут, на тэрыторыі тролей і оркаў, і ён спрабуе разабрацца, яшчэ абразцы прынесці спор пэўных грыбоў у Тандерблав, таму што ў Тандерблафе працуюць таксама яшчэ нежыць, якая таксама даследаванне займаецца. Яны ўвогуле спрабуюць зразумець штосьці са сваім станам нежыцця, скажем так. Таму іх даволі шмат даследаванняў. І ў выніку яны яшчэ, акрамя таго, што знайдуць нейкія карысныя для сябе рэчы, яны яшчэ і хімічную зброю з гэтага наробяць. Ось, ну гэта ўжо падзея на будучыню. Так, мы ўсё гэта абыходзім, нам толькі па дарозе. Вось гэта дарога, яна нас і прывядзе ў Тандерблав, толькі трэба будзе ў пэўны момант згарнуць у бок, права. Мы насамрэч амаль 17 ўзровень. Калі б мы проста ворагаў па дарозе бы забівалі, то у прынцыпе мы бы дабілі сабе і 17. Давайте, можа, так і зробім. Калі пабачым ворага, будзем проста на жирафа шкада. Я яго не буду кранаць. Так, хтосьці яшчэ. Гіены, напрыклад. Тут 10 гіены павінны быць. Групоўка. У 3 гіены. Яны забілі майго варлока, які першы персонаж на гэтым сервере быў. 10 тут я памёр. О, давайте вось гэтага раптара. Вось тыя гіены, вось гэты раптар і гэты гіены, я тут памёр. Я рабіў іншы квест, але я ўсё роўно памёр тут. Ну, прыкладна, трошки у нас просунулася полоска нашага досвіду. Прыкладна нам таких яшчэ штук 7, 10, 8 можа. Бачите той патруль? Вось тыя кентаўры. Вось дзякуючы ім і памёр варлок мой. Яны часткова былі часткай праблемы таго, як ён памёр. Это было па-за стрымом, і я тады нават не абвясціў, што я збіраюся стрыміць. Я тады толькі думаў, што пастрыміць WoW. Ось, і ён тады і памёр. Так, галоўнае на патрулю гэта не нарвацца. Нахрен яго. Бачыце, тут нехта яшчэ памёр. Нейкі рапідот. Вось ён тут памёр. Вось, гэты гулец не перажыў сустрэчу хутчэй за ўсё з патрулём. Так, зачым за патрулём, каб на яго не нарвацца. І вось гэтага раптара пераможам. Так, за нами ёсць яшчэ адзін.
Раптора з ім так само осторожно треба бути. Ми зараз йдемо на територію, де вороги будуть вище нас узроўнем. Доволі хуткі і доволі небяспечныя. Наша мэта насамрэч просто... Свой труп можна напаткаць? Так, магчыма. Але я знішчаю сваіх персонажаў, калі яны паміраюць. Таму мы майго персонажа не пабачым. Блин, там увогуле 18 ўзровень. Давайте не кранаць яго пакуль. Праз масток. Пойдзем далей. Тут павінна была праходзіць рака, але яна ўжо высохла з цягам часу. Можна пабачыць, што засталось толькі яе. Як гэта называецца? Частка, дзе рака знаходзіцца. Так, мы амаль прыйшлі. Ну, як, мы прыйшлі да той частцы, памятаеце, я говорю пра жонку аднаго орка, які шукае, дзе яго жонка. Яна павінна бы, яны адыходзілі, ён пабег, і ён не ведае, што з ёй сталося. Яна засталася тут, і гэта ігла скуры напалі і забілі яе. Ігла скуру мы пакуль не бачылі, але гэта такія, ну, дзікабразы. Так, тут чалавек змагаецца. Няхай, вось, цела яе. Так, это квест мы пакуль не здаем, мы не бежим назад, это просто по дорозе нам было. Так, і мы недалёка. Тандерблав будзе за поворотом. Вось прыкладна, там у далечыні вось гэта невялічкая не гора, а холм, хутчэй, пагорак такі. Перад ім, каля яго павінна можна пабачыць невялічкі лагер. Вось там мы павінны будзем згарнуць і пайсці на тэрыторыю Таурэнаў. Тут уже навокал ворагі павінны быць 10-17... Вось, 19 ўзровень. Мне тут увогуле няма чаго рабіць. Лепей не асцярожненька тут прасунуцца. Вось гэта Тандерхок. Блин, я так ожидаю добить 17 уровень, или моя сквапность меня же изобье. Давайте не будем просто кранать этих мобов. Я думаю, что я зраблю гэты 1-2 квеста здам, і я просто атрымаю сабе ўзровень. Дзякуючы гэтаму, мы чаму зараз бяжым? У гульні такая механіка, што ты не можаш падарожнічаць па сістэме хуткіх перасоўванняў, пакуль ты не адчыніш кропку, якую ты жадаеш трапіць. То бок, я ў гэтым лагеры за гэтага персонажа ніколі не быў. Я павінен прыйсці ў гэты лагер, паразмаўляць з майстрам палётаў. Ось гэты хлопча. Вось, і зараз у мяне з'явілася новая кропка, куды я магу праляцець. То бок, я магу праляцець адсюль да самага Грымара, гэта сталіца. Ось, я магу туды праляцець ўжо на сваім... Тут не кажаны на гэтай тэрыторыі, а па тыпу віверны, нешта такое. Віндрайдеры, яны ўвогуле. Матыкоры, вось. Яна адначасова і леў нейкі, і лётаючая віверна, і адначасова з шыпастым хвастом. Мне складана падлумачыць. Лепей пабачыць іх. Ось, і на гэтыя віндрайдеры мы можам уляцець назад на Грымар. Гэта мы насамрэч і зробім. Зараз, калі да Тандерблафа дабярэмся. Даволі прыгожая тэрыторыя. Увогуле, гэтыя таўрэны, у іх такая вайб індзейцаў. Шмат дзей у дызайне бачна і тотэмы іх, і шмат гэтага праглядаецца. Ось. Мы зараз у сталіцу прыйдзем, пабачыце, пра што я гавару. Вельмі відавочная рэч. Яна яшчэ, у іх сталіца знаходзіцца на уцёсах.
Даволі высока. Там вельмі лёгка памерці. Мы ідзем у сталіцу, якая самая небяспечная для хардкора. Адна з самых небяспечных. Ты тут, калі выпадзеш, то па сваёй неасцярожнасці. А у Андерсіці, у якім мы быў, падгорадзе, у якім мы былі, там можна, ты ў любым выпадку павінен простой ліфт прайсці. Говорится, можна, зараз побачыш. Так. Лёгка. Вось. Ліфт, які знаходзіцца ў падгорадзе, ён небяспечны тым, што ты абавязкова павінен праз яго прайсці, і калі ты будзеш сквапным і не пачакаеш яго нармальна, ты на ім звалішся, просто упадзеш уніз. Вось, таму што рухаецца ён вельмі хутка. То тут ён вельмі павольны. Тут павольныя ліфты будуць наверх. Зараз яшчэ нават на гарызонце не бачна сталіцы. Вось, мы бяжым просто ў напрамку. Ну вось, наконт. Гэта не сталіца, гэта вёска. Можна пабачыць, як яны зроблены. І гэта вельмі такое індзейскі вайб. Перад намі зараз вось гэты ўцёсы з'яўляюцца, там 3 галоўныя. Нас яшчэ сонца поўнасцю закрывае там тэрыторыю. Нам на іх наверх прыйдзецца падняцца. На жаль, гульня не прамалёўвае так далёка. Святло тут ужо палепшанае, вось пачалі будынкі з'яўляцца на ім. Можна пабачыць, вось гэта адзін сам бліжэйшы да нас поўнасцю ўжо будынкі з'явіліся, але яно насамрэч вось астатняе. Вось так яно павінна прыкладна выглядаць. Можа, каля сталіцы самой. Каб туды забрацца, там ёсць спецыяльныя ліфты па баках, у некаторых кропках. І там вось масткі пракінуты на гэтых пагорках. На горах нават, я бы сказал, потому что якія яны паворкі нахрен. Нешта у нас прадметаў адзіна не ўпала за вот увесь стрым. Мы сабе літаральна ніводнай замены ні одному прадмету яшчэ не знайшлі. Бегаем з тым, што ёсць. Было б неблага таксама бясконца увогуле. Ну, як звычайны цыкл у шматлікіх РПГ. Я думаю, гэта ні для каго новенькага не будзе. Але ваш галоўны геймплейны цыкл у тым, што вы прыходзіце, вы мацуецеся, вы знаходзіце новыя прадметы, вы паляпшаецеся, дзякуючы гэтаму вы можете ісці ў больш небяспечнае месцы і паляпшацца там. У прынцыпе, увесь цыкл World of Warcraft ён так прыкладна і выглядае. Пакрасе становіцеся мацней. Вось. Канкрэтна ў класіке не тое, каб ёсць моцна нейкі сюжэт, я бы не сказаў. Ой, сабака покусала у нас за дубку. Ну, халера з ім. Ну, я ему маланкай адказалі. Вось гэта шчыт, які я ўсё накладваю на сябе. Я ўвогуле не тлумачыў свае магчымасці як шаманкі. Я ствараю ось гэты шчыт, які навокал мяне. Ён абараняе мяне ад першых трох атак. Ён вісіць 10 хвілін, але толькі 3 зарады. Як толькі мяне ўдарылі, яна ў адказ атакавала. І ў выніку гэта 3 зарады выкарыстоўваюцца, я накладваю яе па-новай. Ось. Навіна трапіла. Blizzard хоча прыбраць арыгінальныя гульні з GOG, але GOG сказаў, што захавае іх назаўсёды. Blizzard вельмі сквапная карпорацыя, вельмі сквапная. Яна херово ставіцца як і да гульцоў, так і да сваіх жа працаўнікоў. О, дождь пачаўся нешта. Вось, мы паспелі на ліфт. Гэта наш ліфт. Вось на ім мы падымаемся ўверх. Яны тут маятнікам такім працуюць. Мы падняліся наверх. Так. Мне, ў прынцыпе, тут не той, каб штосьці патрэбна у Сандерблафе. Мне патрэбна вось у гэтую цэнтральную частку у майстра палётаў. Мне ж квест аддаць. Так, паспяшаўся. Пайшлі квест аддаваць.
Вось, Blizzard хоча прыбраць арыгінальныя гульні з Google, але Google сказаў, што захавае іх назаўсёды. Вось гэта дакладна, таму што у GOG ёсць, па тыпу, калі ён трапляе ў GOG, яна гульня не можа нікуды знікнуць. Гэта у GOG ёсць такія, ну, дамовы. Вось, Blizzard жа, яны 7 пятніц на тыдню ў іх. Чырвонае пламя ў горадзе? Гэта полымя, хутчэй за ўсё, проста вогнішча. Звычайная. Во, вось тут, напрыклад, кузня. Тут яшчэ яны вогнішча проста разводзяць, і яна проста можа быць. Дык вось. У Blizzard'а 7 пятніц на тыдню. Яны адмаўляліся ад ідэі Warcraft'а класіка, таму што яны казалі, што Warcraft класік херня, і ён вам не патрэбны. Вось. Ім гаварылі пра гэта шмат разоў. Потым яны вырашылі, што яны пазакрывалі ўсе сервера пірацкія класіка, і толькі потым адчынілі свой класік. Вось. І пратрымалі яшчэ гульцоў без гэтага там пэўную колькасць часу. Гэта людзі, якім трошкі, ну, гэта, як і любая карпорацыя, яна накіравана на тое, каб зарабіць грошай. Вось. І Blizzard вельмі, скажем так, далёка не самае найлепшае месца і для працы, і для ўвогуле, ну, скажем так, быць фанатам Blizzard адначасова і складана, і прыемна. Ёсць некаторыя моманты, якія цяжка выбачыць ім. І скандалы, якія з імі звязаныя. Ось. Напрыклад, той жа Warcraft 3, які я раней перад гэтым рэкамендаваў пагуляць, пры гэтым у перавыданні. Я насамрэч яго сам не гуляў, і я не вельмі жадаю яго набываць таксама, таму што я чакаў трэці Warcraft перавыданне Reforged, але з ім чаканні і іх абяцанні вельмі адрозніваліся ад канечнага рэзультату, вельмі адрозніваліся. І яшчэ на фоне гэтага яны яшчэ дадатковыя адолелі зрабіць яшчэ дадатковыя канфлікты, і скандалы яшчэ з'явіліся. Проста на роўным месцы. Вось. Это кампанія, у якой трошкі адзін аддзел з другім не вельмі добра супрацоўнічае. І вельмі агрэсіўны маркетинг. Плюс яшчэ, каб вы разумелі, Call of Duty, напрыклад, і Blizzard, гэта Activision Blizzard. Гэта адна кампанія, гэта адзін кангломерат. Гэта я не гавару, што Blizzard дрэнная. Activision Blizzard не самая ўдалая кампанія. Яна вельмі агрэсіўная. Яна вельмі... Усе, хто знаёмы з Call of Duty, вот вам падаецца такое у Call of Duty, і World of Warcraft это ўсё не датычыцца? Не датычыцца. Усе тая ж самая праблема. Ну вось. У пэўныя моманты яны робяць на проста, каб было. Просто трымайце, вось вам кавалак чагосьці недаробленага. Пры гэтым у Blizzard ёсць свой стыль візуальны. Ну, ёсць свой візуальны стыль, ёсць свая фан-база, ёсць свае сусветы і рэчы, якія яны рэальна шчыра ўкладаліся калісьці там. Яны не забілі свае франшызы на зусім. Яны ўсё яшчэ іх развіваюць, а World of Warcraft увогуле дойная карова ў іх такая моцная, доўгая гуляючая. Ось, так што не думаю, што яна хутка знікне. Так. У прынцыпе, мы ўсё яшчэ, мы 17 ўзровень паднялі. Паднялі. Я ж не паказваў вам. У мяне клас, я увогуле ў дэталі так гульні вам не толькі расказваў, мы просто сядзім, там мобаў б'ем. У гульні ёсць набор класаў. У класікі дзесьці іх каля 8. Я зараз магу пераблытаць. Мне падаецца каля 8, можа, максімум 9. Вось. Кожны клас мае свае ўласцівасці асабістасці. І нават у кожнага класа ёсць яшчэ свае падкласы. Для тых, хто знаёмы з ДНД, вас тут нічога амаль не здзівіць. Вось, дрэва талантаў, якім вас таксама не здзівіць, але дрэва талантаў не толькі была, скажем так, абавязковай рэччу у 2004 годзе, а гэта было даволі рэдкай рэччу, калі шчыра. Вось, World of Warcraft, я не скажу, што яны першая, таму што не першая. Дрэва талантаў існавала раней, вось, і гэта не новая рэч. Але ўсё ж такі, у нас ёсць яшчэ 3 падспецыялізацыі. Я шаман, які карыстаецца ў асноўным зброяй бліжняга бою і зачароўвае гэтую зброю. Я пакрыху паляпшаюся ў гэтым напрамку. І чым далей я яго буду паляпшацца, тым мацней я буду рабіць канкрэтна гэта.
Вось, але шаманы могуць быць рознымі. Шаман можа быць элементальны, які накіраваны ў тым, каб ствараць заклёны. І, напрыклад, там розныя маланкі, я там амаль не карыстаўся гэтым, але маланку, якую я кідаю, можа, заўважалі. Яна пакрыху можа паляпшацца, і іншыя заклёны звязаныя з гэтым, якім я у асноўным не карыстаюся. Вось. І ёсць шаман, які займаецца лячэннем. Шаман, які мэтанакіравана займаецца тым, каб лячыць людзей. Вось. І можна быць такім шаманам. Вось, гэта ўжо залежыць ад вашай фантазіі. У хардкоры ёсць свае патрабаванні пэўныя, таму што вы павінны выконваць не толькі вашу фантазію, а яшчэ вы жадаеце выжыць. Таму вы павінны трошкі максімізировать некаторыя з вашых жаданняў. Вось, у мяне зараз падняўся ўзровень, я атрымаў 1 пункт, які я магу кінуць адну з гэтых галін дрэва. І вось я абіраю сваю далей галіну enhancement, паляпшэння. Вось, я палепшу яшчэ свой шчыт, вось гэты, які навокал мяне круціцца, ён будзе яшчэ трошкі мацней, на 5%. Так, мы тут на Санерблафе скончылі. Давайте паляцім далей. Вось наш новы палётнік. Зараз праляцімся на Матикоры. Мы вернемся ў скрыжаванне дарог, з якога мы адправіліся, гэтую прабежку зрабілі да Андерблафа. Вяртаемся туды. Вось гэтая Мантикора, якую я... Ну, не ведаю. Яны называюць іх віндрайдерамі. І таксама Мантикорамі. Так што вось такі ён. У Альянса ў асноўным грыфоны, але ў іх таксама адрозніваюцца розныя істоты для розных лакацый. Ёсць розныя лётае ў іх. У мяне, на жаль, няма наладжанага нейкага плеера, на якім я мог бы уключыць што заўгодна, што мне захацелася б, таму так я не магу гэтага ўключыць. Але падышло бы. Мы зараз праляцім літаральна увесь шлях, які мы сюды беглі. Мы зараз проста на гэтай Мантикоры за хвіліначку зробім. Я вас пакуль мы ляцім, я адыйду, зараз вярнуся. Так, я вернулся. Угу, есть.
Зараз думкі. Я пакуль трындзеў, пакуль мы бегалі, я нават не заўважыў, колькі у нас усяго набралося ў інвентары. Давайте нешта расуем. У мяне ёсць зелля павелічэння хуткасці сваёй. І оно можа выратаваць мне жыццё. Давайте пакладзем яго 10 на свой панель. Будзе карысным. На 5, калі што скарыстаюся. А зараз яшчэ возьмем і пакідаем, папрадаем рознае смецце, якое не вельмі у нас выкарыстоўваецца. Павучыныя ногі, вось гэтае мяса, не, мяса мядзведзя можа пакінем, бо яно можа быць паляпшэннем нашым. Тут вроде пра адну гульню, якая вось-вось выйдзе, распавёў. Мне падаецца, яна даволі твая. Uncle Chop's Rocket Shop. Наконт гульня, якая, мне падаецца, мая, і таго, што пастрыміць, у мяне ўвогуле ёсць думкі. Дай-ка я пагляджу зараз, што за Uncle Chop's. Uncle Chop's Rocket Shop. Не вельмі магу зразумець, аб чым яна. Вельмі складаненька нешта. Ну, у сэнсе не складаная гульня, а у сэнсе, што я не разумею, пра што яна. Это як быццам бы пазл гульня. Дзіўная. Дурная і смешненькая. Майстэрня рогалік. Ага, цікава, цікава. Наконт вось-вось выйдзе. Так, мне падаецца зараз, як бы я гук не заглушыў. У мяне просто... Так. Трошки перашкаджае з клавішамі. Я зараз зразумеў, што у мяне з кнопкамі для Warcraft'а яшчэ перамяжаюцца кнопкі гэтага самага. Зараз я спрабую думку. Кнопкі Warcraft'а і кнопкі контроля для OBS, яны перасоўваюцца, і я магу раптоўна вырубіць стрым, на самом деле. Альбо выключыць сабе гук. Ось, і яно даволі, я так не думаў, што гэта можа быць праблема. Ось, наконт гулін. У мяне думкі былі. Увогуле, моя агульная ідэя, яшчэ на папярэднім тыдні гэта трошки распавядаў. Ёсць ідэя з таго, што у нас амаль скончылася... Мы скончылі вялікую гульню, гэта Pentiment. У нас амаль скончыліся чараўнікі, якіх я думаў нават сёння пастрыміць, але ж не зладзілася ў мяне з гэтым. Вось. Нават калі мы скончым чараўнікоў, будзе пытанне, во што пагуляць далей, і такое, ну, нешта можа плюс-мінус на пэўны час, такі доўгі. Вось, бо я думаў, што чараўнікі не шмат часу займуць, але яны занялі ўжо больш часу, чым я разлічваў. Вось. І я думаў узяць нейкі вялікі тайтл, які-небудзь такі плюс-мінус знакаміты. Я думаю, ну, сюжэтны, глыбока сюжэтны, з нейкім экшэнам. Плюс-мінус. І думкі ў мяне былі, напрыклад, Wukong, былі думкі Silent Hill 2. Silent Hill 2 быў на першым... Да, так, у мяне быў план, і план мой быў Silent Hill 2. Вось, і нічога нават і блізка у мяне, маёй зацікаўленасці пакуль, ну, неяк, стаіць ужо, але я бы пра гэта даведаўся літаральна сёння. Праз літаральна 3 дні, гэта атрымліваецца 5-го, выйдзе ремастер Soul River, Legacy of Kain Soul River, першы і другі. Вось. І я трошки пропусціў момант, я чакаў гэты ремастер. Вось, і мяне цікавіла, тут такая мне канфліктная сітуацыя, што Silent Hill 2 я ждаў пагуляць, таму што я ў свой час не пагуляў у арыгінал Silent Hill 2. Я жадаў, я ўжо ведаю гісторыю, і я жадаў хацеў бы паглядзець на гэтую гульню, скажем так, сказаць, што я яе прайшоў, скажем, супакоіць сябе. Вось, бо я буду шкадаваць, што я не так і не дабраўся да яе. Вось. І ёсць Soul River, які прыкладна ў тым жа самым становішчы. Soul River, Legacy of Kain, не працаваў на маім кампе ў пэўны час. А калі ў мяне з'явілася магчымасць да яго вярнуцца, я так і не пагуляў яго. Вось, проста не... Ну, ён заўсёды быў... Вось, я наступную гульню яго пагуляю, а гэтая наступная гульня так і не адбылася. Вось. А тут ремастеры выходзяць, які павінен захаваць гісторыю, ў прынцыпе, я так разумею, амаль усё. І ў мяне з'яўляецца магчымасць пагуляць яго больш незачынены гештальт. Вось ён і ёсць. І атрымліваецца, ёсць яшчэ Soul River, які прыкладна ў том жа самым становішчы, як і Silent Hill 2, але сюжэт Soul River я ведаю горш, чым Silent Hill 2. Я яго трошки ведаю, але, ну, і галоўныя спойлеры ў мяне ўжо ёсць, але ж я нават там цалкам не магу гэта
поўны малюнак скласці. І атрымліваецца, ёсць вось гэтыя дзве гульні, і тады, калі мы скончым чараўнікоў, прыкладна, у мяне будзе канкурэнцыя паміж двума. І я не ведаю, што абраць. Я хістаюся паміж двума, і гэта можа быць проста пад настрой, і я ў пэўны момант проста вызначыўся з нечым. О, мы, насамрэч, зрабілі... Памятаеце, мы на гару аднеслі каменьчык? Можам, у прынцыпе, пайсці яго аддаць яшчэ, гэты квест. Давайте аддадзім... Блін, аддаць яго, там няма чаго рабіць у том месцы. Давайте аддадзім, каб забыць на яго зусім. Я пакуль трындзеў, можа яшчэ мог нешта прадаць. Давайте продадим яшчэ прадметаў. Пальчаткі вось гэтыя. У іх менш брані, але яны хоць даюць хоць нейкія статы. І гэта значна лепей, мне падаецца. Давайте. Пальчатачкі гэтай майстэрыю прадам. Тут мяса воўчае. У нас ёсць посах, мы нават можам яго сабе апрануць. Але ў мяне вельмі добры шчыт і вельмі добры кінжал. Давайте пакінем. Што ж там? У мяне ёсць персонаж, якому я закидваю рэчы, якія мне не вельмі патрэбныя. Так, мне падаецца, я магу сабе зрабіць... Вось, я магу сабе зрабіць штаны. Я же сам яшчэ са скурай працую. Вось. Я яго сабе зараз зраблю. У яго трошки больш брані. Ну, давайте вось. Якое-ніякое паляпшэнне. Новыя штаны. Трошки па колеру адрозніваюцца. Але выгляд збольшага такі ж самы. Заштопаныя, пераштопаныя. Продаем старыя. Зараз любое падвышэнне статы маёй характарыстыкі, гэта вельмі важная рэч. Любая рэч, якая мне можа дапамагчы, гэта важна. І я яшчэ магу, як кажэвеннік гэты, зрабіць сабе две заплаткі на свае рэчы. На пальчаткі і на штаны. Давайте зробім гэтыя заплаткі і накладзем іх. Трошки падвышаюць броню прадметам гэтым. Там зусім маленечкае падвышэнне. Ужо для майго ўзроўня гэта амаль не важна, але ўсё ж такі гэта мы ў хардкоры. Любая маленечкая нават рэч, яна можа нас выратаваць. Так. Я жадаў аддаць. Я ж знішчыў там камень. Давайте дадзім той квест, а то яно ўсё яшчэ вісіць. Семя дэманаў і насенне дэмана, якое зроблена было. Зараз будзе трошки бегатня, бо я не разлічваў, не прадумаў гэты момант. Я пабег адразу сюды, а мог бы вярнуцца назад раней. Нехто тут пакінуў трупы, пакінуў скуру на іх. А мы гэту скуру зараз сабе прыбярэм. О, гэта... Ладно. Ось, так што план такі прыкладна. Заўтра я паспрабую пастрыміць чараўнікоў, бо зноў жа я сёння стомлены літаральна ўвесь дзень, таму не ведаю нават. Разлік быў адзін, а атрымліваецца па-іншаму. Я думаю, што заўтра я паспрабую пастрыміць чараўнікоў, бо я думаю, што там прыкладна 2 стрымы, 1-2 можа.
З-за таго, што гэта гульня на пазл і там, ну, там хапае чаго чытаць, там хапае чаго падумаць. А калі стомлены, гэта зусім не тое, чым хочацца займацца. Вось, то я думаю, што калі не яны, то можа быць, я яшчэ нешта буду прыдумваць. Зараз запасны варыянт гэта WoW той же самы, але я думаю, нешта іншае можа. Ну, яшчэ сам сабе не прыдумаў. Мне патрэбны нейкі свой запасны варыянт на выпадак, калі не цягне ні на што. Калі што, мне заўтра 7-й каточка да ветэрынара на укол трэба занесці, бо я ўсё ж 3 штукі зараз не пацягну. Вядома, 3 кота адразу несці, яны яшчэ хутчэй за ўсё кожны, колькі яны прыкладна у цябе важыць? Мае па 3, нешта такое кілаграма. Тры укола у аднаго кота. З ім усё ў парадку, бо гучыць як не вельмі. 3 уколы у 3 котоў я магу. Добра. Тут просто практычная такая частка, гэта аднесці котоў да ветэрынараў. Вось, і не гледзячы на тое, што яны, ну так, яны па 3 кілаграмы, і ну што там ты 3 кілаграмы, правильно? Вось, але гэта жывая істота, і для тых, хто ведае, той ведае, але вось гэты момант, калі ты бярэш котоў, садзіш іх, напрыклад, у адну пераноску, то яны ж не будуць сядзець роўна ў цэнтры. У вас цэнтр вагі будзе заўсёды скошаны у бок. І то, як пераноскі гэтыя зроблены, яны заўсёды будзе так, каб вам было незручна. Вось, і кату будзе незручна. Зараз мы карыстаемся замест гэтага, мы з пераноскай здзяўбыліся трошкі, мы набылі гэтым. Узялі не пераноску, а такі па тыпу як рюкзак, заплечнік спецыяльны для таго, каб пераносіць катоў. Вельмі зручная рэч, таму што не патрэбна насіць нешта ў руцэ. Я асабіста, калі у вас іх 2, яны могуць вельмі дзіўна размеркаваць сваю увагу ў пераносцы. У выніку у такім вось заплечнічку значна зручней атрымліваецца. І яно адчуваецца па вагі як 3 кілаграмы. Таму што гэтыя 3 кілаграмы з неправільным цэнтрам вагі, яны будуць адчувацца як, 9-10. І насіць іх гэта кабзда. Прыхварэў нейкая інфекцыя, не вельмі страшна, але трэба пралекаваць. Ось 36 кілаграм, ён бегае па пераносцы, таму яна была пераноску заплечніка. Так. Вельмі зручная рэч. А наконт котоў, у нас же, для тых, хто не ведае, у мяне 2 коты, і адзін з іх это коты брат з сястрою. Сястра Фрэя, і ў яе ёсць захворванне. У яе аўтаімуннае захворванне, якое у кішэчніку, якое арганізм натуральна спрабуе пазбавіцца кішэчніка. Таму яна на даволі сур'ёзнай дыеце. Вось, і мы спрабавалі дагэтуль выправіць гэту ўсю дыету. Яна даволі маладая, ёй там па тыпу 2 годзіка. Вось. І ўжо ёй спрабавалі проста выправіць гэта дыетай. Дыеты прытрымліваліся, але запаленне ў кішэчніку яно ўсё ніяк не праходзіла. У выніку вось апошняя падзея, гэта яна зараз на стэроідах спецыяльна, каб супакоіць, і па выглядзе гэта працуе. З'явіўся апетыт моцны, ён так трошки быў, але з тым, якая яна, па характару, мне падаецца, ёй літаральна ў жыцці перашкаджае яе аўтаімунка. Ой, зараз яна значна лепей сябе адчувае, яна актыўная, яна добра есць, так што ёй усё добра у гэтым стане. Так. Разумею, Фрэй бы таксама мае аўтаімунку. Аўтаімункі проста вельмі розныя бываюць, на розныя органы, скажем так. Яно складаненька, вось. А з катом яшчэ і складана ў тым сэнсе, што у яе дыета, а хер я наклала на гэтую дыету, вы разумееце. Калі ёсць магчымасць нешта дзесьці здабыць, то яна гэта здабудзе. Ось, таму гэта вельмі такое асцярожна, што пакідаеш, што дзе, каб ёй нічога не трапіла, таму што ёй жа горш ад гэтага і будзе.
Ось. Ёй становіцца горш, і яна прыходзіць да нас, і яна патрабуе ўвагі, яна патрабуе, каб за ёй сачылі, каб яе абнялі. Ось, і прыласкалі, і вось атрымліваецца, што яна сама сабе праблему стварае, і у выніку, як бы, нічога ты там нармальна не зробіш. Ну, і як апынулася, дыета яшчэ і не вельмі дапамагае, толькі дыета. Усё ж такі патрэбна сумяшчаць, спатрэбіцца дыета і стэроіды, ўсё. Ім цяжка патлумачыць, што лекі карысныя. Што, а вось з лекамі яшчэ плюс-мінус нарм. Яны ў нас даволі прывучаныя, яны каманды ведаюць, мы спрабуем не так жа сама, як солдычы ім даем, у іх ёсць заўсёды пазітыўнае падмацаванне з лекамі. З ветэрынарам таксама, але ветэрынара складана перабіць. Ну, таму што даволі шмат чаго адбываецца з ветэрынарам. Вось, але яны, ну, не толькі баяцца пераноскі, там, яны не толькі баяцца... Паход да ветэрынара стрэсовы момант, стрэсовы, але не трагедыя, у якой яны спрабуюць біцца за сваё жыццё, ведаеце, як некаторыя каты. Ось, для іх гэта проста, мы ў падарожжы, скажем так, такая акцыя больш. Ось, ну і тое ж самае з лекамі. Больш такое эмацыйнае, пазітыўнае падмацаванне, яны лекі ўспрымаюць хутчэй як частку нейкай рутыны зручнай, прыемнай. Шкада, так. Яны ўсё роўна стрэсуюць. Любая змена для катоў, гэта любая ўвогуле, любая актыўнасць, скажем так, тое, што па-за межамі іх звычайнага раскладу, гэта стрэс. Гэта жывёлы, якія поўнасцю пабудаваны на стрэсе. Яны, гэта... Іх нервовая сістэма ім падказвае, што калі хоць штосьці змяняецца, гэта можа быць небяспечным. Ось. Таму яны лёгка узбуджаюцца ў гэтым сэнсе. Ім патрэбна, каб навокал усё было спакойна. Так, мы зараз ідзем. Я зараз куды накіроўваюся. Мы ідзем у аазіс, у якім водзяцца... Тут кентаўры нападаюць на оркаў. Ну, увогуле на троляў, на арду цалкам. Не толькі на оркаў. Вось. І кентаўры гэта смяротныя ворагі таўрэнаў. І таўрэны на гэтым кантыненце былі задоўга да оркаў. Оркі тут госці. Вось. І таўрэны люта ненавідзяць кентаўраў. Кентаўры і таўрэны гэта проста вось, ну, па тыпу, дзве супрацьлеглыя, вельмі супрацьлеглыя фракцыі. Вось, і яны нападаюць і знішчаюць гэта самае паселішча. Мы зараз ідзем у іх, мы спрабуем іх уварванне трошкі прыспыніць гэтых кентаўраў, трошкі яго пад кантроль узяць. Пацук пабег, такое вельмі магчыма. Я стварыла воблака. Тут ёсць невялічкія жывёлкі, якія бегаюць, якіх я не кранаю, яны проста існуюць, тут сваімі справамі займаюцца. Чалавек рыбку ловіць. Не будзем яму перашкаджаць. Нікнейм аутэіст. Так. Патрульна, хутчэй за ўсё, проста міма прабягае. Так, давайте яго падчэпім. Мы ідзем не толькі трошкі, скажем так, саміх кентаўраў колькасць зменшыць, геноцид невялічкі зрабіць тым, хто нападае на тэрыторыю. Вось, а яшчэ мы шукаем лідараў. Так, у мяне ўжо ёсць гэта камяні. Ключ гэта. Броня, якая будзе каштаваць няблага на аукцыёне. Няблага. Шкада, што гэта не мая броня. Ну, я яе не апрану. Правда, мне на аукцыёне заробім грошай. Так, я нешта трошки не туды пайшоў. Я думаў, што я зараз да лідара ідэальна выйду, але не, ён там ззаду застаўся.
у гэтым оазісе яны яго амаль поўнасцю занялі. Мы будзем зараз па гэтай тэрыторыі туды-сюды хадзіць. Блин, гіены. Нам з гэтых кентаўраў патрэбны прадметы. Акрамя лідараў, у лідараў усё проста. Нам патрэбны галовы лідараў. Вось такая прыгажосць. З лідарамі яшчэ плюс-мінус зразумела. А з іншых кентаўраў нам патрэбна з іх бранзалеткі. І гэтыя бранзалеткі маюць даволі нізкі шанс таго, што яны ўпадуць. Пры гэтым мне іх патрэбна 15. Так што, ў прынцыпе, адзіны шлях мой гэта бачыш кентаўра, бі кентаўра. Ну, вось і ўсё. Вось тут двое бягуць і займаюцца літаральна тым жа самым. Пры гэтым гэта... Што гэта? 17 ўзровень? Так, 17 ўзровень. Вельмі хутенька іх забіваю ўсіх. Так, давайте яго дададзім у групу. Ну, літаральна тое ж саме будзе рабіць. Ён трапіў зноў жа не туды, і зараз мы выйдзем літаральна да лідара вось тут за вось гэтым вуглом. Павінны быць... А, лідара ўжо ўсё перамаглі. Угу. Нешта этот человек вышел из моей группы. Ну и ладно. Не ждай додаваться в группу, ну и холера с ними. Мы сами разбираемся с этим лидером. Или никто не сам не пожидает до нас долучиться. Ну, довго думали. Бачите, хлопці. Я сам вам пропонував. Так, мы забрали голову лидера, одного з лідерів, їх всього 3, яны в розных оазисах знаходяться. Йдемо далі. По дорозі просто бачимо кентаура, бі кентаура. Оп, патрульная 2. Давайте мы сможем. Для музыкі гульні? Не, гэта не музыка гульні. У гульні зараз музыка адключана. Калі вам цікава, насамрэч я думаў, ну давайте, я зараз заб'ю гэту групу, я ўключу музыку самой гульні, паслухайце, як яна гучыць. Бо яна ёсць, яна добрая, просто за шмат гадзін яе слухання любая музыка здзёбе. Ось. Яна даволі тэматычная, мясцовая такая. Так, там нешта адправілася група кентаўраў. Давайте мы не будем ризиковать зараз. А что тут беспечно? Так, спаню тут. Зараз я ще сачу. Блоки гульні. Давайте трошки перебаланс зроблю. Ефекти значно тишей, бо ефекти тут доставучі доволі. Так, музыка есть. Я тут табу еще просто проверяю. Ось такая музыка ў самой гульне, яна вельмі залежыць ад мясцовасці, бо тут ёсць і таямнічыя такія схаваныя лясы,
нейкія друідскія паселішчы, ёсць дэманічная лакацыя, ёсць вось пясок саванна, ёсць горы снежныя, ну вельмі вельмі розныя, вельмі у залежнасці ад таго, дзе мы знаходзімся, будуць вельмі розныя адчуванні ад таго, што так. Можна цішэй, калі ласка? Вельмі голосна. У мяне проста стаіць яшчэ аддон, дзе дыялогі вось. Могу знізіць. Я магу яго прапусціць проста, таму што вам гэта не патрэбна. У мяне стаіць аддон, які агучвае ўсю гульню. Усе квесты ў гульне трэба чытаць. Але у мяне стаіць аддон, які быў зроблены фанатамі, які мае дадае поўнасцю агучку ў гульню. Будзем яго рамансіць? Не, ён не ў маім гусце. Не. Ось. І можна тады сюжэтку, напрыклад, слухаць па дарозе. Адзіная праблема, што ён зараз галаснаваты. Я не адбудаваў пад яго гук, так што слухаць мы яго не будзем. Бо ён занадта глосны, мне падаецца. Зараз я гляджу. Ну так, гульня даволі глосная ўвогуле. Трэба гукі спецыяльна наладжваць кожны раз пад гэтым. Так, тут мы кентаўраў... Мы разбараліся з гэтымі кентаўрамі. Там ёсць яшчэ гарпія на захадзе, паўночным захадзе. Дайце я гляну, што ў мяне ўвогуле, можа, мяне шукаюць, не? Мяне шукаюць трошки. Таму давайте я прыбягу ў нейкую карчму. Там мы паставлю персонажа адпачываць, бо ў гульне ёсць механіка адпачынку. Вось, і адпачынак ідзе лепей, калі ваш персонаж адпачывае ў нейкім будынку ў бяспечным месцы, скажем так. Не толькі проста ў будынку, а, напрыклад, у карчме. Вось, як гэта працуе? У гульне ёсць дадатковы бонус да вашага досведу, які даецца вам за тое, што вы знаходзіце ў гэтых бяспечных месцах. Чым даўжэй ваш персонаж знаходзіцца ў гэтым месцы, тым больш можна будзе атрымліваць дадатковага досведу на працягу пэўнага часу. То бок адпачынак вельмі важна. У пачатку яны зрабілі гэтую механіку ў адваротны бок. Это даволі цікавая гісторыя геймдызайна. Blizzard спачатку дадалі ў World of Warcraft. Яны жадалі, каб гульцы не занадта доўга гэта зараз складана сабе ўявіць увогуле, каб хоць хто-небудзь такое зрабіў, але яны разумелі, што гэта доўгая гульня, і яны не жадалі, каб гульцы надоўга засіджваліся ў ёй. MMORPG тады не існавала, яны першыя, хто над гэтым працавалі, і таму не ведалі, гэта, скажем так, яны сабе гэта трошки па-іншаму ўсё ўяўлялі. Вось. І яны думалі, зараз музыка трошки занадта глосная стала. Не, нормально. Вось. Яны палічылі, што каб гульцы не засіджваліся ў гульне, давайте будзем даваць ім штраф за тое, што яны знаходзяцца доўга ў гульне. То бок, калі ты доўга паляпшаешся, мацуешся ў гульне, то ты будзеш праз пэўны момант ты будзеш атрымліваць у 2 разы менш досведу. Вось. Такі вось штраф. Калі ты доўга пагуляў, то ты атрымліваеш штраф. Ты атрымліваеш ужо менш. Вось. І гэта вельмі не спадабалася гульцам. Гэта на плей-тэсце гэта вельмі дрэнна зайшло. У выніку яны змянілі гэта на адваротную механіку. Яны, калі праходзіць пэўны час, калі ты пэўны час паадпачываў, ты атрымліваеш у 2 разы больш досведу. Атрымліваецца, гэта літаральна адна і тая ж херня. Гэта адна і тая ж механіка, у якой яны проста змянілі штраф на бонус. Усё. І гэта была вельмі пазітыўна сустрэнута у выніку. Вось такая невялічкая змена ў геймдызайне, а эфект гіганцкі. Добра. На сёння буду скончваць. Давайте я буду перадаваць вас далей. Паглядзім, хто чым займаецца. Вось. Заўтра хутчэй за ўсё чараўнікі. Калі не, я можа нешта іншае запушу. У планах глобальна я ўсё яшчэ не ўпэўнены, гэта будзе альбо ў бліжэйшы час Silent Hill 2, будзем сюжэтна праходзіць яго, альбо мы будзем ўсё ж такі пашукаем, альбо я падумаю яшчэ над Soul River. Гэта я разглядаю як магчымасць. Так, хто у нас чым займаецца? А займаецца ў нас Тодзі, гуляе у Bloodborne. Напісана складанай кааб з ікуткі і Міхась Гарэза. Як гэта ўвогуле магчыма? Дайце-ка я пагляджу.
Я просто не магу уявіць сабе, каб ён быў у каапе Bloodborne. Добра, ладно. Пачакайце-ка, гэта ў мяне дрэнна не аднавілася. Усё, зразумеў. Першая спроба BL4 Challenge. Challenge пры і на мінімальным узроўні, а то, дзе праходзіць Bloodborne. Гэта ускладнённая сабе. Вось, ёсць новы стрымер з трэцімі героямі, Wask 3. Так. Мне трэба яго дадаць. Дайце-ка я яго дадам тады. Так, нешта мне... Блин, не то я націснуў. Халера. Мне паказвае Wask 66. Прыемныя коннікі. Так, вось бачу яго. Это павінна быць ён. Так, зафоловлю яго зараз. Добра. Далей гляджу, хто у нас чым займаецца. Сёння так, да халеры людзей. Шахрагель у нас у Deceive Inc. Это ён у складаны каап. Мне просто нейкую халеру показывала, мне Twitch чамусьці показаў іншую падказку. Окей, я не зусім разумею зноў жа, што яны робяць. Deceive Inc. Я так разумею, нешта па тыпу мафіі. Я магу памыляцца. Вось, далей гляджу у нас. Ёсць Ватафака у Stalker 2. Nine Raven зноў жа у Deceive Inc. разам з Шаграэлем. Васк у Героях Мяча і Магіі. І Куткі разам з Шаграэлем і Ватафака у Deceive Inc. Лепус у Kingdom Come Deliverance. Дед Максим у World of Tanks. І Міхась Гареза у Deceive Inc. Разам. Давайте на зарубу іх агульную я вас закіну. Я закіну вас сёння да Nine Ravens. Вось. Калі каму цікава, заходзіце да Wask 66. Я чамусьці, я выбачаюся, я чамусьці прачытаў Героі 3 Wask 3. Насамрэч он Wask 66. Так, ўсё правильно. Вось. Калі жадаеце на Герою трэціх паглядзець, завітвайце да Wask 66, а я вас перадам. Дзе у нас быў? Давайте Nine Ravens сёння. І ён, оп, знайшоў. Добра. Мы побачимся з вами заўтра, працягнем да праходзіць чараўнікоў. Добрага вечара.